Вітаю, вітаю. Зараз будемо починати. Дайте момент. Тест. Ёсть. Зараз яшчэ крыху гук праверыць. Мне патрэбна мае кнопачкі. Мае кнопачкі не хапае. Зараз пачнем, я яшчэ кубачак вады возьму. Момент. Добрый день, добрый день. Сегодня мы гуляем у Міо. Мы будем гулять у Міо, ну, першыя 3 дні гэтага тыдня, то бок панядзелак, аўторак, сераду. Але магчыма, дзесьці на гэтым тыдні прыйдзецца 1 альбо 2 стрымы дзесьці скараціць, можа быць, адмяніць штосьці такое, карацей. Просто з-за таго, што ў мяне шмат штук, якія патрэбна з'ездзіць парабіць. Вось, падчас і часу іншага ў мяне няма, у мяне вольны час гэта стрымы. Вось. Таму будзем глядзець, то бок, ну, неяк, можа, арганізуем. Яшчэ прыдумаем, я не ведаю, можа быць заўтра раптоўна, можа быць такое, дарэчы, папярэджваю, заўтра можа быць стрым альбо затрымаецца, альбо я скончу раней. Гэта вельмі залежыць ад таго, што мне там напішуце, калі. Вось. І ў чацвер, магчыма, таксама штосьці будзе. Хай каточкі стрымяць. Ну, хацелася б, таму што час ад часу вось патрэбна з'ездзіць, пакатацца. У чацвер, хутчэй за ўсё, прям стрым можа быць адменніцца, і гульня, якая перамагла, мы просто што-небудзь прыдумаем, перанясем. Вось, таму што тады, атрымліваецца, у нас і галасаванне на пятніцу ляціць. Можа быць, мы гэта самае. У чацвер, можа быць, калі стрым адменніцца, то мы будзем круціць рулетку, то мы у пятніцу пагуляем у тое, што перамагло на чацвер, то бок Радиолайт. І тады на наступным тыдні будзем, ну, просто пакруцім рулетку, атрымліваецца, прапусцім 1 пятнічны стрым, то бок тое, што будзе просто па рулетцы у пятніцу, і далей працягнем звычайны расклад, то бок у пятніцу мы зноў круцім рулетку, на чацвер і гэтак далей. Просто Міо дзень зрабіць з скарочанымі стрымамі. Паглядзім. Просто таксама праблема ў скарочаным стрыме, з-за таго, што я буду катацца ў установы, якія невядома колькі па часе будуць займаць. Я не жадаю такое, што я штосьці там абяцаў, камусьці штосьці вінны, і там за гэтага скарочаны стрым, то бок, напрыклад, у пятніцу скарочаны стрым быў, а ў нас быў Эль Эбі, які перамог, і ён таксама файны быў, просто што патрэбна было паспяваць розныя штукі. Ось. Скарачаць нічога не хочацца, тут ужо хутчэй прасцей ужо адмяніць. Ось. Ну, паглядзім. А мы працягваем Міо. У нас наш маленькі андроід. Яна працягвае ўсё яшчэ ремантаваць карабель. Мы ўжо, атрымліваецца, можна пабачыць вось гэтыя вочкі, якія перлінамі іх называюць. Гэта, па сутнасці, модулі карабля, якія адказваюць розныя перліны, адказваюць за розныя штукі. І мы збіраем іх галасы. Я так і не вельмі зразумеў. Нам пачатку крыху патлумачылі, але я тлумачэнне не вельмі зразумеў наконт галасоў. Галасы — гэта, па сутнасці, іх, не ведаю, аснова, скажем так, тое, што яны ведаюць, то бок як бы агульная такая штука. Праблема ў тым, што раней я думаў, што галасы — гэта проста, па сутнасці, звязаць гэтыя перліны ў цэнтральнай сістэме. А праблема ў тым, што, як вызначылася, што перліна ў гэты момант развальваецца, то бок вось гэтая перліна, якую мы прынеслі, яна, як, па сутнасці, жывая, так?
Вось, але просто ўжо не модуль там дзесьці асабіста, яна ўжо як модуль тут у цэнтры. То бок мы збіраем гэта ўсё ў цэнтры, каб ну, звязаць карабель, скажем так, рэшту карабля. Вітаю, Тэнчык. Вось. У нас засталося 2 пасуднасці. Глядзіце, наконт ключыкаў. Нагадваю, што у Міо я гуляю, каб зарабіць вам на ключыкі. Вось. І, ну, мне падабаецца гульня, ўсё це файна, просто што яшчэ, што я спрабую, чаму я рашу і спрабую як мага хутчэй прайсці, з-за таго, што я жадаю зарабіць ключыкаў і раздаць гэтыя ключыкі. Вось. І у мяне зараз узята 2 выпрабаванні, 2 з іх так і не выкананы. Давайте пераправеру выпрабаванні яшчэ раз, каб мы сачылі за тым, ці выконваем іх, ці набліжаемся, ці мы нешта падобнае знаходзім. Так, заходжу на сайт, пераправеру зараз. Так, знайсці усе схаваныя пакоі Pearls. Pearls, гэта можа быць пярліны, вось гэтых маюцца на ўвазе, альбо ёсць персанаж такі, не ведаю. Далей ёсць яшчэ прынесці 5 целаў у пакой Эгіс. Эгіс, я глядзеў, гэта першы босс, якога мы забівалі, по-моему, першы альбо другі, нешта такое. Прынесці 5 цел, кадаварс, то бок трупаў. Я не разумею, як гэта ўвогуле. Гэта у нас для ключыка на Void Crew. Вітаю, Тертхе. І трэцяе выпрабаванне не ўзятае, але мы можам на Міо, каб выйграць сабе, паразмаўляць з Гары. Я не ведаю, што за Гары і дзе ён, але калі мы паразмаўляем з Гары, то гэта яшчэ адзін ключык на Міо, калі знойдзем, я не ведаю. Я пакуль выпрабаванне не браў, то бок гэта на выбар апошняе. Паразмаўляць з Гары, скончыць Crucible без удараў. Crucible я не ўпэўнены, дзе гэта. Перамагчы Сола і Віна без атрымання пашкоджанняў. Сола і Віна мы не бачылі яшчэ. Але там 2 ключыка тады дадуць, я так разумею. Гэта ўжо легендарнае ўвогуле выпрабаванне па складанасці. І скончыць гульню за меней чым 2,5 гадзіны. Гэтага мы рабіць не будзем. Тут жа нікога жывога, з каго можна зарабіць труп. Вось пытанне. Пакой Эгіса гэта дзесьці ў пачатку. То бок, ну... Я не памятаю дакладна, што з гэтага лічыцца пакоем Эгіса. Мне падаецца нешта вось тут, дзесьці ў пачатку. Вось гэта мне падаецца, вось оно. Не-не-не, Эгіс гэта... наадварот, ён дзесьці злева ўнізе, там, штосьці такое. Мы сюды вярталіся, калі яшчэ, там, можа быць, вось гэты пакой. Не, ну, карці, дзесьці трэба глядзець, можна на інтэрактыўнай мапе. Давайте, можа быць, рэальна, забежым у гэты пакой, паглядзім. Вітаю, VRV Gaming, вітаю Тіртхі, вітаю ўсіх, каго, з кім не павітаўся, але мне падаецца, павітаўся я з усімі. Жадаю ли я стать нафтовым танкером? Я с дирижаблями уже пропустил свой момент, так? Покинуть комментар? Давай, кидай посылочку, куда кидать. Давай, я буду нафтовым танкером. Вообще еще можно с персональным ассистентом поразмовлять. Яшчэ можна стаць і дырыжаблем. І я жадаю быць больш дырыжаблем. Кінь спасылачку, калі ласка, я гэта самае прям зараз пакінуў. Вітаю. Пасля таго, як я празмаўляў з табою імейл, я зразумеў, што я вельмі жадаў сабраць больш інфармацыі пра гэты сусвет. Так што я паставіў перад сабой мэту знайсці край гэтага сусвета. Сустрэй мяне там, калі ў цябе атрымаецца. Край сусвета. Ну, ён можа казаць пра лева-права альбо верх-низ. Ну, тыпу, такое. Зараз я прям залячу. Оно, як я давно яго не бачыў. Так, зараз.
Добре. Усё, я прилетел. Усё яшчэ не можем паслухаць, не? Не можам. Я спадзяюся, што знойдзеш шмат інфармацыі о падарожніках у дзікай мясцовасці. Добра. Наконт края сусвету, калі што трэба запомніць, управа глядзіць, то бок, ну, наконт пошукаў края сусвета, управа, я думаю, гэта будзе як падказка, дзе шукаць. Таму што справа там, ну, мы, дарэчы, можам... мы же можам зараз лазаць, мы ж крута лазаем. Мы можам патэнцыйна праверыць месцы, якія мы не маглі праверыць раней. Давайте правае вось гэтае месца праверым, вось там вось. Я могу телепортнуться. Да. Вместо того, как обходить. Бо у нас з'явилася ось гэтая хрень. Мы зараз паучок. Так. Дахі ось так. А у меня атрымаецца... ну там ключы паўсюль закрытыя. Мне калідоры гэтыя ніяк не атрымаць. Карацей, там ёсць месца, у якое ўвогуле не ведаю, як трапіць. Ёсць. І трэба уважліва зараз глядзець шмат дзе, я думаю, можна будзе цікава неяк забрацца. Ну, тыпу, вось так. Бачыце? Ну, з-за таго, што у мяне зараз мабільнасць гэтая з'явілася, можна вельмі цікавыя рэчы зрабіць. І гэта значыць, што сакрэтачкі могуць быць схаваны. Ведаеце, у мяне ўжо, ну, я па тыпу прызвычайны крыху, дзе розныя штукі глядзець, тыпу, ну, сакрэтачкі шукаць у платформерах. А тут атрымліваецца, што не. Зараз усё змяняецца. Ну, правілы гульні змяніліся. Таму што такое я ўпершыню бачу, мне падаецца. Это зусім незвычайна. Так. Вось тут можна праесці. Блин, шмат чаго можна праверыць. Давайте не, давайте праз низ. Не придумывать тут сабе. Дарэчы, там зверху пакой. І мы не ведаем, як у яго трапіць, так? Ну так. Прыгажосць? Давайте униз. Redacted. Мы не ведаем, што за тэрыторыя, то бок тут унізе выглядае як завод. Але мы ведаем, што заводам па сутнасці сваёй павінна быць рука. Рука гэта скажем так, адна з пярлін, якая павінна займацца тым, што рабіць розныя інструменты. Просто неяк оно даволі жудасна выглядае, я так скажу. Ну і ладно, уляцеў. Якія. Упс, мелкага не заўважыў. Упс. Так, а што у нас? І гэта просто перабрацца на іншы бок, зразумеў. На Total War Empire адпраўляецца 2500, дзякуй вялікі. У нас, кажу, у нас можа быць даволі дзіўная сітуацыя з гэтым самым, са стрымамі на гэтым тыдні, таму што мне патрэбна будзе паездзіць, таму там паглядзім. Карацей, заўтра, можа быць, будзе альбо скарочаны стрым, альбо я пачну пазней.
альбо ён адменіцца ўвогуле. Вельмі залежыць ад таго, калі мне напішуць і што мне напішуць. Вось. Ну, я буду прымаць рашэнне ўжо просто па сітуацыі. Вось, і хутчэй за ўсё прыйдзецца сашыць, ну, у соседках, што ў мяне як, таму што я ніяк па-іншаму вам не папярэджу, стрымі спецыяльна для гэтага не запушчу, таму будзем глядзець. Гэта першае. А па-другое, у чацвер таксама такая ж сітуацыя, можа быць хутчэй за ўсё ў чацвер прямо адменіцца, гэта больш невядома, прям вялікая па памерах штука, якую патрэбна зрабіць. Так, добра, там нешта ёсць. Таму гэта таксама паглядзім. Вось, чацвер я кажу, хутчэй за ўсё будзе адмена стрыма, і раз будзе адмена, то я возьму наступнае. У чацвер я замест чацвера я ў пятніцу буду гуляць у тое, што нас перамагло. А дзе камент твиттера следзіць? Блюска ёсць яшчэ. Вось. Я у трэц рэдка, я не жадаю ператвараць трэц у яшчэ адну соцсетку, дзе я толькі закидываю гэтае самае абвяшчэнне стрымоў, таму што шчыра гэта вельмі забівае соцсетку. Ну, тыпу, у мяне. То бок, па сутнасці, я перастаю амаль, па-першае, карыстацца, па-другое, усе большасць, калі 90% падстоў адно і тое, што там і маю ленту і чытаць там няма чаго. Ось, я лічу, гэта трошкі праблемкай сваёй. Можа, мне ўсё ж такі варта тэлеграм-канал спецыяльна для абвяшчэнняў стрымоў завесці і ўсё. Але, блін, гэта ж яшчэ адна соцсетка. Халера. Не падабаецца мне гэта сістэма, як гэта працуе ў мяне. Так, пачакайце-ка. І гэта ўсё? Да ну ладно. Рэальна? Ну не можа быць гэта ўсё. Гэта не мае ніякага сэнсу. Я толькі свечку тут знайшоў, і ўсё, больш ні халера няма. І выкладваць там каточку. Так вось нават каточкаў, ведаеце, калі ў соцсеткі ну, на соцсеткі патрэбны час. Вось такая штука. І каб соцсеткамі ўзаемадзейнічаць, гэта трэба выдзяляць сабе ў дзень пэўную тыпу час, які будзе толькі на соцсеткі. То бок сабе паўгадзінкі, гадзінку нейкую такую. Ну, то бок планаваць гэта. Вось оно як працуе. Вось так назад патрэбна было пайсці. Вось, але гэтага часу няма. Ну, то бок, мне няма часу, які я магу вылучыць на соцсеткі. Штосьці не будзе выканана тады. А яно і так усё не паспяваецца, чат. Так што... Не атрымалася. Я шмат з гэтым самым, як яно, дыскалізмам я так-то, у прынцыпе, сам сабе вінны. Тут не... Просто я ўзгадываю, калі ваўчара ў чаце з'яўляецца, вось і ўсё. Ну, тыпу, я ўзгадываю, сэнсе сказаць на стрыме, так-то я памятаю аб гэтым кожны дзень. Ось. Тут я вельмі баюся, блін, выгарыць нахрен. О, гэта гарача, яны гарачыя трубы. Божух на чат, што там адбываецца. О, не-не-не. У меня 2 здоровья засталося для гэтага зараз. Оп. Проляцелі, добра. Оп. Пролезли. Цікаво. Реально завод нейкі. Ну, гэта... гэта нагадуе на тэрыторыю рукі. Таму што гэта павінен быць завод. Так. І зноў жа у мяне няма мапы гэтага ўсяго. Туды наверх я не залезу просто так. Мне ніякай маёй павучынай сілы не хопіць. Зачынена з іншага боку.
А я магу кранаць гарачыя трубы і не паміраць ад гэтага? Ой, не працуе так. Ну добра, глядзіце, у мяне апошняе здароўе, і мы далёка ўжо забраліся. Будзе вельмі зараз шкада. Там яшчэ і паркур пачынаецца. Ну, рэальна гігантская просто нейкая фабрыка пад нізам. Як я гляджу збоку, у мяне склалася ўражанне, што платформінг Міо больш складаны за Hollow Knight. Не зусім. Даследаванне складаней, я кажу, але само по сабе, ну, як бы, выкананне не такое дакладнае патрэбна. То бок, даследаванне складаней толькі з-за таго, што у цябе вельмі абмежавана колькасць здароўя. Вось, у Hollow Knight ты можаш паўтараць і паўтараць, але Hollow Knight за гэтага дазваляе сабе больш складаныя выпрабаванні рабіць. Так, яно едзе ўправа, улева наадварот, а я жадаю управа схадзіць, праверыць. Ау. Праверыў. Вось. Яно-то не простае, я скажу. Платформінг тут далёка не просты. Гэта праўда, але ён не складаней, хутчэй. Опс. Праваліў. Опс, провалил. Давайте пойдем отпочнем. Потому что какая мне розница, коли у меня здоровье скончилось амаль с самого початку. Вось, у Hollow Knight ты, по сутнасці, калі асабіста атрымліваеш сабе амулетики, ты даследаванне можаш заўсёды працягнуць. То бок, ты маеш колькі заўгодна момантаў трэніроўкі і можаш, ну, як бы, рабіць яго... Так, як это? Платформінг у Міо прасцей, але даследаваць сусвет складаней, чым у Hollow Knight. Ау. Да, блин. Упс. Згубіў здароўе. Нормально так згубіў. Блин, хоть ты назад вер... А як мне назад вернуться-то зараз? Так, давайте вернемся назад, потому что... А, в принципе, что я бы згубіў, калі просто зараз помер. Я не веду, навошта я назад пайшоў тады. Просто губленне часу. Вітаю, Прубай, вітанчики. Я буду гэта час часу паўтараць. Блин, што ж так сушыць? Капец просто чат. Я не магу падлумачыць прям як суха ў горле, а? Літаральна трэба увільгатняльнік які набываць. Каб хоць просто крыху вільгаці было ў паветры у хаце. Блин. Вот это отстой. Сгубили 2 здоровья на одном фейле. Блин. А як я даляцеў так у папярэдні раз, добра? У папярэдні раз быў просто. Бо я ў сухіх корм. Не. Літаральна просто прачынаюся, амаль кожную раніцу прачынаюся абсалютна з высушаным горлам. Я не разумею, а як я ў першы раз праскочыў так удала?
Там же складана, капец. Воды попей. Так я уже третью эту самую шклянку воды узял. Усё роўна суха, капец. Ну, типу, я ўсё яшчэ не увільгатніўся дастаткова на раніцу. Три шклянки воды. И мне сухо. Ну, все, ось мы улетели. Я зараз за четвертой пойду яшчэ. Так, давайте паспрабуем тады адваротнае. Вось так. Праляцець. А як? Як я гэта зрабіў? Божухна. Я што там за майстар паркура такі? Во, трэба было зачапіцца, таму што гэта рэсеціць двойны скок. То есть сам факт, што я магу зачапіцца, ён рэсеціць двойны скок. Это важно. Это важно запомнить. Ну і вось, гэты праход заблакаваны ўвогуле. Перад сном пастаў у пакоі шклянку з вадой. Я думаю, яна пустая з раніцы будзе. Да і каточкі ў мяне. Ну, типу, у мяне двіж бясконцы. Яшчэ разлітая вада будзе. Тэмпература ў мяне 22, 22-23. Але вільгаці 10-20%. У гэты пэўны момант. Нармальная для тых, хто не ведае, 40-60. Для пакоя. Вось зараз, мне вельмі хочацца паглядзець, што справа, таму што гэта я лічу рэалістычным. Самае складанае гэта выканаць пачатак. Але можа быць сабе... Давайте пройдзем улева, можа быць адкрыем сабе які скарот і потым даследуем. Ён хоць і паказваецца як тупік, але можа быць... Я вось сабе адзначу, каб не забыцца. Я лічу, што там скарб ёсць. Ага. А што мне по апошні момант там... Блин. А, не, там зразумеў, там ёсць платформа, дзе адпачыць. Бачыце, вось тут. Блин, я не чакаў, што яна скончыцца трохі раней. Блин. Пастаўні шклянку, а плоскую міску, і каточкі нап'юцца, і вас трошкі увільгатніць. Дык міска стаіць. Ну, типу, ёсць міска каціная, просто гэта лухта. Ну, типу, гэта чат. Гэта не дапамагае пры такой сухасці. Пры гэтай пустыні, якая ў нас у хаце, гэта прям непараўнальна. Гэта не дапаможа. Вось наконт папраць я нешта не падумаў. Ну, можа быць, я б не заўважаў, ці ёсць розніца. Ну, калі нешта нядаўна папралі, ці замяняе гэта неяк сітуацыю. Блин, ну, Міо, твою ж. Што гэта было? Вось. Просто, каб вы разумелі, калі вы чапляецеся, так, то па сутнасці у вас адчуванне палёта, то бок вы просто кіруеце, куды вы жадаеце, а гэтая хрэнь вакол круціцца сама, так?
І зараз пасфандінг я крыху сабе заляцеў наверх. Вось, ну гэта я як бы больш вінны быў, чым Міо. Але ўсё роўна шкада. На роўнае месца здароўя згубіў. А здароўе зараз не бясконца. Бліжэйшае месца захавання прям далёка. А чаму такая пустыня, дарэчы? Я не ведаю. Я не магу патлумачыць. Я ў жыцці ні ў адной кватэры такую ну так духа мне не было. Няма ніякага тлумачэння. Насамрэч, мы трымаем вокна адчыненыя часта. Ну, тут просто не хапае тады паветра ў хаце. Вельмі дрэнна, скажем так, апартамент сам по сабе, ну, типу, кватэра, у якой мы знаходзімся, сама по сабе неблагая. Але яна знаходзіцца так, што бліжэйшы будынак, каля нас, ён знаходзіцца даволі блізка. Вось. І само по сабе гэта не праблема, ну, то бок візуальна, ведаеце, камусьці вельмі не падабаецца візуальна, але паветра вельмі дрэнна ходзіць паміж будынкамі. І, па сутнасці, тут ніколі не бывае такога, што вецер прям задувае, так? А за гэтага яшчэ застойваецца просто паветра нават у кватэры. То бок мы не можам, ну, мы закрываемся, і у нас застойваецца паветра. Яго трэба праветрываць. А зараз зіма. І ўсё гэтае халоднае паветра трапляе ўнутр, і яно, па сутнасці, высыхае. Ну, тыпу, вільгаць, якая ёсць у паветры на вуліцы, гэта, ну, яе мала, таму што зіма. Вось, і калі яна трапляе ўжо ў цёплы пакой, то яна, па сутнасці, гэта ўжо адсоткава становіцца значна менш вільгаці. Зразумеў. Так, я спадзяюся, гэта скарот. Я вельмі спадзяюся, гэта скарот. Цудоўна, мы скарот адчынілі. Усё, гэта хаця бы палову праблему вырашыць. Так, але гэта ўсё яшчэ не ўсё. Тут яшчэ даследаваць і даследаваць. Ага, я не разумею, як гэта працуе. Можа быць, я праз гэтыя лазары магу... Проста гэтыя лазары не абыходзяцца. Я магу нейкім чынам іх абысці. Што? Выкарыстаць... Чат! Глядзіце, што ў мяне ёсць. Увесь гэты час было. Я магу з трайдерам проста тэлепартавацца. Ачмурэць. Ага, у мяне ёсць тэлепартацыя, я скрозь сцены магу праходзіць. Ну, можа быць, не ўпэўнена. А я магу неяк? Ага, я магу толькі тэлепартнуцца туды, дзе я магу лезці далей. То бок уздоўж сцяны, напрыклад. То бок я магу аб'екты праходзіць такім чынам. Ну, нейкія пагрозы, там што-небудзь. На 9 Original Sin 2 отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі. І віншую 70-стрымовым стрыкам. А у цябе сусед на этаж ніжэй ёсць? Як бы ёсць, але я не ведаю яго. Ну, тыпу, я не ведаю яго абсалютна. Я яго не бачыў ніколі. Ведаеце, у нас, карацей, было один раз, там такі цікавы момант. Адзінае нашае знаёмства з суседам ніжэй, гэта было, мы нават не ведаем, што гэта, ці гэта сусед, ці не. Сядзім мы такія, карацей, нешта жонкай, ну, у пакоі, у нас балкон, вось. Тут мы глядзім у балкон, на балкон. Зараз. Ага. Кабзда. Мне падаецца, проста трэба памерці і рэсетнуць. Давайте, паркур гэта. Ну вось. Што ж такое? Я зараз пакрыху арганізм пачынаю ўжо вільгаці набірацца, але гэта яшчэ не дапамагае. Вось. І карацей, у нас... Мы сидзім такія, глядзім, ну, глядзім балкон, так? І ведаеце, знізу, карацей, з-пад балкона,
падымаецца камера, карацей, на трыподзе. Ну, не трыподзе, гэтым самым, на падаўжальнікі, гэтым, я не ведаю, як яна з галавы вылецела. Вось. І, карацей, камера ўзлятае і такая пачынае лётаць. Просто ўздоўж нашага балкона знізу, карацей, вось такая хрень. Мы такія бярэм і падыходзім просто да гэтага самага, да вакна і глядзім на гэтую камеру такія. Ну, яна там знізу, крыху, вось. Я так разумею, ну, мы звесіліся, паглядзелі, чалавек, ну, як вызначылася, чалавек сваю-то тэрыторыю просто зверху, як бы, здымаў. Ён сваю, ну, яго знізу там, па тыпу, як садочак, такі невялічкі агрудак у Польшчы. Хто ведае, то ведае. Тыя, хто не ведаюць, патлумачу. Карацей, у Польшчы ёсць такая хрень, і называецца агрудак, так? І гэта, па сутнасці, тэрыторыя, ну, яны звычайна робяць такія хрені на першым паверсе. То бок, калі вы нажывеце на першым паверсе, з высокай верагоднасцю у вас будзе тэрыторыя сад. То бок, ну, па тыпу, невялічкая тэрыторыя, на якую можна выйсці, і гэта у вас, як бы, частка вашай кватэры. Гэта вашая тэрыторыя. Вось. І, па сутнасці, так, можна там, ну, садіць што-небудзь. Можете не садіць, можете прыгожу сабе там, што ж, паждайце, гэта ваша частка вашай кватэры, просто зялёная і пад сонцам. Вось. І, карацей, ён нешта там сваю штуку заміраў, хутчэй за ўсё. Але выглядала так, быццам бы нас правяраюць, блін. Вось. Так. Вось такая вось хрень. Даволі жудасна, але, ну, падаецца, ўсё нармальна. Гэта было 2, можа, 3 гады назад. Даўно ўжо. Вось, проста дзіўная хрень. Так, мы можам туды ўлева пайсці. Давайте, з-за таго, што час ёсць. У прынцыпе, нікуды не спяшаемся. Ну, як ёсць. Мне ж, дарэчы, каб ключыкі гэтыя выканаць, мне насамрэч абмежавана па часе. Я вельмі жадаю туды ўлева злазіць. Мне прям карціць. Я не ведаю. Каб вы разумелі, выпрабаванні, якія я зачытваў, так? Яны, па сутнасці, я не ведаю, як іх рабіць. То бок, у мяне зараз бягучае выпрабаванне гэта знайсці 3 схаваных пакоя перлін. Я не ведаю, як яго рабіць. Прям 0, абсалютна, я не ўяўляю, што мне рабіць з гэтым. Вось. Не ведаю, як. Таму што у Гугле гэта не знаходзіцца. Я не ведаю, пра што гаворка нават. І паразмаўляць з Гары, гэта таксама невядомая для мяне хрень, таму што хто такі Ой, выбачаюся. Як прынесці 5 целаў у гэты самае... Як прынесці 5 целаў у пакой Эгіс, я не ведаю. Пакой Эгіс гэта босс быў. Можа быць, пакой Эгіс гэта штосьці іншае маецца на ўвазе, але я не ведаю, што тады. Блин, можа і не. Давайте я зараз сабе, ладно, я хрен з ім, я зараз сабе пагляджу спойлер, пагляджу, ці ёсць што-небудзь у гэтым пакоі, каб мы не гублялі час. Зараз пагляджу. Просто я недавно даведаўся, што мой сусед знізу качагарыць батарэі на 5+, і тыпу цёплае паветра, яно ж заўжды ідзе ўверх. Ага. Не, у нас не горача. У нас 22-23, то бок у нас не горача. І у нас няма такога, што адчуваецца, што цёплае паветра адкуль-небудзь знізу ідзе, таму што, ну, падлога у нас даволі прахладная, ну, халодненькая. Спадзяюся, я сабе моцных спойлераў не нахапаю зараз. Ну, візуальна мне паказвае, што гэта тупік прям. Не, пачакайце, гэта дзе? А, можа я не там гляджу. Блін, а дзе я? Я трохі не разумею. Гэта не яно. Мне паказвае, што нічога там няма. Типу, ну, інтэрактыўная мапа паказвае, што нічога там ні халеры няма. Але зноў жа, мае выпрабаванне можа быць такое, што яго павінна, ну, патрэбна, каб хтосьці знайшоў, таму што можа быць яно складанае, капец. Ну, карацей, там не адзначана ні халеры. Блін, я ўсё роўна, я жадаю праверыць. Вось, блін, не ведаю чат.
Так. Опа. Вы глядите. Так, я на чимось стою зараз. Чат, я не бачу, де я. Добре. Там можна зачепитися і постоять. А? Это что? Фрагментований серійний номер. А, ось, бачите? Бачите? Я знайшов. Штості. Так. А есть вероятность, что я туди еще змогу? Не, там я специально зроблено так, аби не пролез. Так. С кого зробить тело? Блин, это самая великая загадка для меня. Оп. Ну все, едем назад. Ну, кайфи. Частку серійного номера знайшли. А ось серійний номер відзначений на мапі? Просто візуально на мапі, типу, його нема, так? Де я? Зараз я знайду ті, знайшли тих, хто створили мапу, гэта место. Так, ось оно. Так, я нешта не разумею. Так, яны не знайшлі. Я тут знайшоў карацей. Пачакайце-ка, дакладна, яны не адолелі гэтага? Слухайте, стваральнікі мапы, я зараз, ну, інтэрактыўная мапа з типу з усімі аб'ектамі на мапе. І я знайшоў тое, што не адзначана на мапе, на гэтай інтэрактыўнай. Можна тут сказаць, типу, глядзіце, ха-ха, я знайшоў. Не? Дзе? Мне патрэбна такая кнопка. Дарэчы, давайте-ка я одну штуку праверу. Мне цікава, вінда, яна ўсё яшчэ працягвае мне скідываць мой голас уніз, ці не? Ці ўжо забіла гэта рабіць? Не, зараз нормально. Ну, просто мне падаецца, што, можа, вінда зноў узяла бы да і прыцішыла мяне. Я не ведаю просто, па якой сістэме гэта працуе. Так. Добра. Принести 5 телаў у пакой Эгіс. Можа, нам варта... Ну, блин, там просто пакой... О, боже, кно. Навошта я гэта раблю зараз? Блин, я зараз ускладню сабе жыццё. Я пайшоў на сегмент, які складаныя. Я мог сабе просто взять, да и пройти поверху. Ну, ладно. Так, это у нас... Унизе. Так. Оп. Я думаю, яшчэ варта прокатиться улево. Не, там не прокатиться. Там унізе нема месца. Зараз не скинуло. Вітаю, Оч Потейто. Дякую велике. Так. Добра. Мы только что разобрались, як карыстацца бустом. Оп. Блин. Только я не умею им яшчэ карыстацца. Да и рано занадто. Так. Да и ё-моё. Зараз ось так мы и скончимся. Да и я ж натискаю. Что за хрень? Не атрымалася. Так, ладно. Мне просто падавалася, там такая вось, бачите, якая дистанция далёкая. Да. Давайте полечимся.
Лухта нейкая. Не подобається. Може варто зараз яшчэ пайсці вадзічкай взяць. Горла пакрыху адпушчае, але ўсё роўна лухта нейкая. Не падабаецца так. А. Так, гэта праз верх робіцца. Вось тут есть скарб. Вось у гэтым месцы. Давайте яго адзначым. Але ён праз верх робіцца. Неяк. Пане, я, конечно, разумею, што ты знайшоў неадзначнае месца, але спусціся на глебу. Ты тут табе не там. Эйфарыю прапусці. Ну, тыпу, прыемна знайсці тое, што ведаеце усе гэтыя гайды ў інтэрнэце, і людзі збіраюць па кавалках, і прыемна ведаць, што ты знайшоў штосьці, што ў гайдзе няма. Хацелася падзяліцца з тымі, хто, ну, мапу стварае. Просто там павінна быць кнопка, тыпу, адзначыць, што там ёсць месца. Вось. Яно, дарэчы, на мапе не адзначаецца. Увогуле. То бок у мяне няма нават паказаць, тыпу, што там можна пралезці. А кавалачак гэта я перад сабой бачу. І можна неяк паказаць, што... Давайте я тут мапы. Я рэальна ожидаю ім проста дадаць гэта на мапу. Тыпу, адправіць, што не хапае кавалка. Але тут няма кнопкі такой. Навошта вы робіце такую інтэрактыўную мапу без кнопкі, тыпу, дадаць штуку? Ну, тыпу, вы ж не будете заўсёды... Так, вы ж не будете яе падтрымліваць поўнасцю самастойна і ўсю яе не зробіць. То бок гэта, па сутнасці, непоўная мапа ў любым выпадку. Дарэчы, што ў мяне па серыйніках? У мяне 2 6-серійніка ў гэтых. Знайдзі нас, мы чакаем. Добра. Зноў жа, вось гэты прыём я не ведаю, як рабіць пакуль. Ну, то бок я тут кожны раз пролятаю. Вось, ну, я... Каб вы разумелі, ну, візуальна, я павінен скокнуць вось так ажно. Бачце? Гэта прям гіганцкая штука. Я магу спакойна перасоўвацца без ніякіх праблемаў. Але чаму яна з прамянём гэтым не працуе, я не разумею прям. Можа, давайте на не рухаючыся вось гэтай. Ну, я не праходжу скрозь. Можа, гэты рывок не робіць мяне неуязвімым? Але гэта лухта нейкая. Тыпу, ну, вось гэта спецыяльны айфрейм мой. Тыпу, вось тут. Навошта так рабіць? Чаму тут айфрейма тады няма? Гэта пра мяне можа задуманы так. Гэта пра мяне, хутчэй за ўсё, спецыяльна задуманы. Вось так оно задумано. Блин, дакрануўся. Вось оно як задумано. Оно задумано спецыяльна як блокеры. То бок, можа быць, гэта унікальныя нейкія прамяні, скрозь якія нельга. Блин. Мы нешта ў нейкае складанае месца полезлі, чат. О, забыўся зачапіцца. Так, пачакайце, ко мне нехто тэлефануе. Момант.
Так, вярнуўся. Але вярнуўся я ненадоўга, я зараз возьму сабе яшчэ вады, таму што гэта кабзда нейкая чат, просто сушыць не магу. Так, вярнуўся. Мне зараз самы момант, каб разбірацца з дакументамі, у мяне ў друкарцы чарніла скончваюцца. І тэлефанавалі якраз такі наконт чарніл. Так, даляцець? Ёсць. Мне падабаецца Міо, но я скажу, што спачатку я думаў, што гэта будзе даволі просты такі я жадаю быць Hollow Knight такой гульнёй, типу wannabe. Але ну, у выніку яна прям нармальная, то бок гэта вельмі... Ой, блин. Згубленае здароўе просто. Зараз. Ай-яй-яй-яй. Уже 2 здароўя згубіў. Мне там на той сегмент складана не хопіць, хутчэй за ўсё. Мне і дабіваць та яго сэнсу няма асабіста ўжо. Вось, я думаў, што яна будзе проста спрабаваць быць Hollow Knight'ам, але проста паспрабую быць прыгожай. Тыпу, глядзіце, я прыгожы платформер, і ўсё, на гэтым скончыцца. Насамрэч, не. Ні халеры. Блин. У мяне проста спробы 2 толькі літаральна гэты паркур. Блин, ненавіджу. Як же гэтыя бомбы раздражняюць. Яны спецыяльна там бомбы подвесілі замест таго, каб зрабіць нейкія прыемныя хрэні замест гэтага. Слухайце, мне так не хочацца туды лезці. Там так душна. Гэта кабзда. Просто, ну, рэальны сегмент далёка не проста. Мне бы хаця бы одно здароўе яшчэ дадатковае, каб нармальна трэніць яго. Я так магу яго зрабіць, просто што часу так колькі сыдзе на гэта. А куды гэта мяне прывядзе, я не ўпэўнены. З іншага боку... Ды... Міо. Божухна, божухна. Там, карацей, зноў жа не складана, але вось гэтыя бомбы, якія выбухаюць у апошні момант, яны прям падстава вялікая. Клятыя бомбы. Ну... Понаставить тут. Блин. Ай, хрен з нею. Ты ўсё што леціш за мною, так? Вось табе. Так. Вось, бачыце? Бомба ўжо выбухнула, але ў яе застаецца яшчэ вось гэтая дыстанцыя. Так, сегмент прайшлі, добра. Але здароўя ад гэтага не з'явіцца ў нас дадатковага.
Блін, знайсці бы сабе скарот які, а? Я могу упасть вось так і адразу зачапіцца за бачок. Ага, зразумеў, як. Я зразумеў, як патрэбна гэта рабіць, але у мяне спробы амаль ніякай няма. Блин. Это жесть просто. І гэта ўсё патрэбна за абмежаваны вось мои 5 здароўя зрабіць. У мяне ёсць што-небудзь неяк палепшыць сабе паркур канкрэтна? То бок тут здаравенны сегмент паркура, у мяне зараз є сабраны ў забойства босаў. Так. Так, колькасць здароўя на ворагах мяне не цікавіць, калі з ворагамі я не змагаюся. Лячэнне я там не бачыў. Кропелькі таксама мяне не цікавяць. Так, вось зараз я просто пашукаю, што я магу зрабіць, каб зрабіць сабе паркурны білд. Статус Міо на экране мне важна. Энергія рэгенеруецца, калі мы атрымліваем пашкоджанні. Няхай ладна, але не тое, каб патрэбна. Так, пашкоджанні растуць. Гэта добра. Хутчэй пасля удара вярнуцца. Гэта цікава, але не абавязкова. Дадатковы вось слой абароны. Гэта важна. Пашкоджанне ворага. Нешта... Блин, а вось это можа быць просто паспрабоваць. Блин, яна дарагая, капец якая. Ладно. Можна так у комбо. Наступныя атакі. Ухіленне атак мае больш таймінгу. Энергія хутчэй перазараджаецца. Вось гэта можа быць для паркура важна. Гуня мой натхнілася полым рыцарем, але дакладна не капуе тут дастатковай індывідуальнасці. Так, ну, спачатку гэта бачна ў візуальным стылі і у паркуры, ну, то бок, як пабудаваны платформінг. Але чым далей, тым больш я разумею, што, ну, тыпу, людзі рэальна таленавітыя. Гэта не просто, тыпу... Мы вельмі падрабязна, мы як бы робім сваё, але у нас не хапіла быць крутымі. Вось яна прям крутая, насамрэч. Ну, тыпу, чым далей, тым больш я гэта разумею. І гадзіну стрымання паглядзеў, і калегі набеглі. Жыццё такое складанае. Нават стрымы на працы не паглядзіш. Так, а па сутнасці ў мяне больш крышачку накры будзе нам вяртацца. І колькасць здароўя давайце ворагу. Вось такая камбінацыя будзе. Яна крыху лепей, таму што ў мяне зараз ёсць дадатковае здароўе, у мяне там будзе рэгенерацыя энергіі, але яна не тое, каб зменіць штосьці. Самае важнае гэта тое, што ў мяне будзе дадатковае здароўе. Блин, не зачапіўся там за краешак. А навошта я там спрабую зачапіцца? О, блин. Тут ёсць значна больш просты варыянт. Замест палёта вось гэтага майго трэба было вось так рабіць. Там прасцей сегмент тады праходзіцца. Я зараз зразумеў. Такое пытанне. Я чаму не закінуў мод Беларусятар на мод Database? Чаму не закінуў мод Беларусятар на мод Database? Што гэта за мод Database? Я не ведаю, што гэта такое. Мод Database. Я у жыцці сваім ніколі не адчыняў гэтага сайта. Таму я не закінуў. За ўсё сваё жыццё. Я не тое, каб прям модзер. Вось, і там шмат модамі займаюся, люблю іх усталёўваць, але, ну, як бы, мне ні разу не прыходзіла ў галаву, мне ні разу не выдавала яго ў запытах, я ніколі там не шукаў, то бок, ну, Nexus Mods існуе даўно, вось, Nexus Mods даўно існуе, для мяне гэта аўтарытэтная, як бы, хрень. Вось, але перад ім яшчэ нейкая штука была, якая была папулярная даўно, правда. Яна ўжо настолькі даўно была, што я не памятаю.
Ну, Nexus Mods. Так. Ось, я там заўсёды моды шукаў, я колькі сябе памятаю. Ось, і былі яшчэ нейкія сайты, але ўжо хрен узгадаеш. Так, прайшлі сегмент. Блін, а што мне патрэбна было зрабіць? Мне спераду патрэбна было падчапіцца, я памылку зрабіў. Ай, не дацягнуўся. А чаму мы так рано адчапіліся? Можа быць, таму што я наверх не залез. Давайте спрабуем наступнае зрабіць. Ай-яй-яй. Тупануў, трэба было звалівацца ўніз у гэты момант. Я зразумеў, там карацей патрэбна на бомбу скокнуць, каб спераду зачапіцца. Мне чамусьці гэтая геаметрыя не прыйшла ў галаву. Яна даволі відавочная. Вось, як жа гэта раздражняе. Вось канкрэтна гэтая бомба. Яна проста падчэплена, там мала месца, я не магу нармальна ад яе адысці, і мне патрэбна міма гэтай бомбы праскачыць. Вось так. Мне патрэбна міма гэтай бомбы праскачыць, каб... як жа ж ён? Каб палезці далей, і з-за таго, што я абмежаваны па часе, я не жадаю затрымлівацца. На Эль-Эбі адправляецца 2000, дзякуй вялікі. Дарэчы, залез на выходных у Dismantle пачыліць. Нешта мне рэальна нічога не... Ну, нейкі абсалютна быў выжаты. Вось, залез у Dismantle, якая ж рэгенератыўная гульня, проста сядзіш сабе і лупіш штосьці. І вітаю ў чаце, вітаночки. Паглядзеў такі запіс Эль-Эбі, але файнюткая гульня, вельмі козістрым атрымаўся. Мне спадабалася, сядзіш сабе. Я пасля гэтага задумаўся такі, блін, якое можа быць цікавае... Ну, мне падабаецца піва, але я там не прям нейкі фанат... Памылка была, неудалы таймінг. Так, зараз складаны сегмент. Так, есть. Что я хотел сказать? Божухно. Словы. Дык вось, я задумаўся, цікава было бы, можа, мець як хобі быць броварам, ну, типу, домашнім. Ведаеце, хтосьці дома піва варыць. Вось, віра парыць, я умею словы, як вы зразумелі. Вось, нехта дома можа піва варыць, і гэта прыкалдаснае хобі. Хоць я не такі, ну, мне падабаецца піва, але не настолькі, каб быць броварам, але вось Эль-Эбі, я такі думаю, блин, можа, крутое хобі. Вітаю, Метайгорый. Бомбы, як вы мяне раздражняеце, божухна. Одна бомба забрала зараз 2 здароўя. Ведаеце чаму? Таму што ў яе ёсць выбух, вось анімацыя гэтая сраная выбух. У мяне ёсць рывок уніз. Чат, у мяне ёсць скок уніз. Увесь гэты час быў, падаецца. Адшмурэць. Я психануў зараз і... Як даўно ў мяне ён ёсць?
Гульня, ну-ка скажи-ка мне. Нататніку быў выпуск беларускім броварам. Ну гэта самае, я выключна як хобі, то бок не тое, каб там нейкія супер там выставы нейкія. Мне нават не для таго, каб яго піць, ведаеце, ну тыпу смакаваць так, ну тыпу просто прыкалдэсу, але працэс, ну тыпу мне цікава просто як працэс. Так, карацей, што я хацеў, я паскардзіцца на бомбы хацеў. Гэтыя бомбы маюць адну асаблівасць, так? Па-першае, калі вы фейліце іх і падаеце кудысьці, дзе вы не можете потым падняцца, вы па сутнасці губляеце 2 здароўя. То бок бомба вас атакавала, вы згубілі здароўе. Вы упалі, вы згубілі здароўе. У выніку у вас мне было 3 спробы, так? Там, ну, у мяне засталася 1. Я зрабіў толькі 1 спробу. Вось. Так што з'ядаць яны могуць да халеры. А самае непрыемнае ў іх у тым, што выбух адбываецца, анімацыя застаецца, і вы ўжо апасля натыкаецеся на 10 на хітбокс бомбы, які вас дамажыць. Капец, як раздражняе. О, не хопіць мне. І гэта моя апошняя спроба. Мяне дакладна ў гэтым сегменце заб'е не моя памылка. Ладно, моя памылка забіла. А бомба. Я хотел сказать, что меня заб'е бомба, потому что просто там нарвацца на іх небачную анімацыю уже хітбокс пасля таго, як яна выбухнула. Лёгка, прям лёгка. Потому что я-то абмежаваны па часе, я не магу там доўга завісаць і тупіць, мне патрэбна максімальна рухацца. Вось зараз я здзіўлены, што яна мяне не ударыла. Яна павінна была. Яна раней за меншае наказвала мяне. Яшчэ што ў баёўцы падабаецца, тое, што можна даволі лёгка заставацца ў паветры, колькі пажадаеш. Я прызямляюсь толькі таму, што мне на зямлі больш кантролю у бойках, таму мне больш падабаецца заставацца на зямлі. Блін, не дацягнуўся. Ай-яй-яй. Психану зараз. Вожихну, вожихну. Мне засталася одна спроба. Там 2 здароўя ў мяне ёсць, але ведаючы, як бомбы працуюць, у мяне насамрэч 1 спроба. Ай. Так. Зразумеў. Капец, сегмент. Гэта, ну, з таго, што яго патрэбна рабіць без таго моманта, калі вы можете палячыцца, то ён капец які складаны. Это жесть. Навошта я гэта раблю? Мне шчыра, мне хочацца пашукаць іншае месца. Мне падаецца, ўсё будзе прасцей, чым вось гэтая лухта. Таму што гэта падаецца самы складаны сегмент пакуль што паркура за ўвесь час. Таму што ён усё не скончваецца. На гэта не такі жорсткі быў паркур. Прям далёка не настолькі жорсткі.
Нешта з гэтым півам успомніў адзін скетч, што вожыка гучаў. Не ўпэўнены пра які канкрэтна. Мне падаецца, я ўсё ў вожыка глядзеў, але... Зноў жа скетчы, там іх шмат. Блін, крыху не дацягнуўся. Так. Да... Упс. Уф. Глядзіце, 5 здароўя. Клятыя бомбы будуць зараз. Ну добра, не клятыя бомбы, просто мои крывыя рукі. Блин, просто не ў тым напрамку ударыў. Чат. Падаецца, прайшлі. Скажите мне, что мы пройшли. И зараз босс у конце будет. Так. Это самое. Место для Employment Ledger. Словы. После такого паркуру яшчэ і Employment Ledger перакладаць. Employment Ledger. Ну, карацей, место, дзе атрымліваеш працу. Кніга занятасці. Ну, не зусім... Ну, як бы тое, карацей. Место, дзе адзначаюцца працаўнікі. Кніга занятасці доктора Хайлін. Кніга, ну, такое, месца. Тут архіў хутчэй. Па выглядзе, гэта ж не кніга ніякая. Бягучы асістэнт, Піпо. У апошні раз чекініўся 32 гады назад. Занять его позицию. Давайте. Ожидаете ли вы служить доктору Хайлин? Что господарство думае наконт навін, што рыхтуецца экранізацыя Брама Балдура? Сама по сабе навіна неблагая. Але справа ў тым, што Ларіанаў ніхто не спытаў, вось таму там праблема трошкі з гэтай экранізацыяй. Типу, гэта прям дзіўна не спытаць, але, камон, права на Браму Балдура належаць далёка не ім, не Ларіанам, то бок яны па сутнасці. Вось гэта, пра гэтае піва. Так, дзякую вялікі за скетч, я памятаю, вылетела з галавы. Вось. Карацей, ну такое. Я не супраць экранізацыі, але мне падаецца, калі вы жадаеце кіно па ДНД, якое канкрэтна ДНДшнае з духам таго, што за сталом адбываецца, не тое, што тыпу вось Брама Балдура, яна яшчэ сур'ёзная такая, прям, ну, ўсё гэтае. Але тое, што адбываецца за сталом, вось ёсць фільм Dungeons and Dragons Among Thieves. Па-мойму, нават з беларускай агучкай, можа быць. Ну, дакладны пераклад ёсць. Я бачыў на платформах. Я яго глядзеў проста ў арыгінале, і я не памятаю, ну, нешта такое, калі ён толькі выйшаў. І я вам вельмі раю гэты фільм. Калі вам цікава, як гэта выглядае за сталом, гэта прыкладна вось результат таго, што вы наробіце, гэта тое, што вось будзе ў гэтым фільме. Прыкладна такое. Монті Пайтон, дарэчы, на ДНД нагадвае таго, што адбываецца у вас. Вось, так што прыкладна такое. Не жадаю, не падабаецца. Мне не падабаецца тое, што Ларіана пры гэтым не падключылі. Гэта прям лухтанейка. Так. Толькі для асістэнта доктора Хайлін. Давайте тады... Блин, я просто не жадаю ёй служыць. Загучка Йо. Дзякую вялікі. Так, добра.
Карацей, калі вам хочацца нейкага кіно па ДНД, вось, калі ласка, гэта па ДНД канкрэтна. Калі вам хочацца больш Baldur's Gate, я не ведаю, чым вам дапамагчы, гуляйце ў Original Sin і Larianаў, калі вам падабаецца трэці Baldur's Gate. Калі вам падабаецца першыя два, то я бы раіў паглядзець у бок Pillars of Eternity і Tyranny. Вось туды глядзіце, але яны не такія ж файныя, яны іншыя. У абодвух выпадках, у абодвух прыкладах, не толькі пра Baldur's Gate першы, другі, і пра трэці таксама. Гэта не тое самае, але калі вам хочацца больш такога ж, вось оно там. Гуляйце ў Baldur's Gate 3, ён можа быць розным. Так, насамрэч, тыпу, калі вы ждаеце больш Baldur's Gate 3, камон, вы хутчэй за ўсё не прайшлі яго дастаткова разоў, каб дакладна... З вялікай верагоднасцю, я вам скажу, вы хутчэй за ўсё не настолькі шмат разоў яго прайшлі, каб злавіць там большую частку контента. Ён вельмі па-рознаму можа праходзіцца. Просто касмічная па памерах гульня, я не ведаю, Ларэны адбітыя маньякі. Так рабіць. Чат, мне гэта не падабаецца, але мне вельмі цікава, што будзе. Мы будзем служыць доктару Хайлін, просто літаральна мы будзем, тыпу, сказана, што ёй... Так. Ці аддасціце вы сябе поўнасцю і без гэта сама і без застатку даследаваннем доктара Хайлін? Не. Я павінен прям прысягу прыняць тут. Дарэчы, беларуская агучка гэтага фільму больш дакладная за расейскую, дзе часам нейкія неіснуючыя рэплікі агучваюць. Ну, я не ведаю, у чым, адкуль гэтая... Я не ведаю, адкуль бярэцца у расійскіх агучак, перакладаў, усяго, вось гэтая лухта, тыпу, мы павінны прыдумаць лепей. Тыпу, мы павінны прыдумаць самастойна нейкую хрэнь. Тыпу, у вас адна праца, перадай арыгінал. Вось наколькі можаш дакладна перадай арыгінал, таму што ўсё ты перадаць не зможаш. Ну, тыпу, забей, 10 месцамі прыйдзецца круціць нейкую хрэнь рабіць. Вось, але, тыпу, гэта непазбежная хрэнь, якую вы просто, ну, зрабілі хрэнь. Ну, тыпу, вы неудала пераклалі там каламбур нейкі. Вось, такое непазбежна. Але вось навошта прыдумваць рэплікі, якіх няма у фільме, блін. Гэта проста жэсць. Зорла вельмі цудоўны бард атрымаўся. Блін, я не глядзеў у беларускай агучцы, я толькі сама. Трэба паглядзець можам. Але калі я гэта зраблю, то... Ватафака казаў, я прям Балдура ўжо прайшоў, навошта мне зноў у яе гуляць. Розныя падыходы ёсць. Ну, гэта пра тое, што калі людзям хочацца больш. Таму што, па сутнасці, Wizards of the Coast, я так разумею, проста жадаюць зарабіць на поспехе брамы Балдура. Яны літаральна на Ларіянах, яны столькі ўсяго нарабілі яшчэ. Там фігуркі ўсіх персанажаў, яны паўсюль іх піхаюць. Яны Baldur's Gate 3 спрабуюць выйсці на акупаемасць. Тыпу, ДНД это даволі маленькі аддзел у гіганцкай карпорацыі Haribo. І ДНД не прыносіць гіганцкіх грошай. Ён прыбытковы, калі быў бы непрыбытковы, ДНД бы закрылі просто нахрен. Чат, уявіць сабе такое. Вось, і... Ой, выбачаюся, Haribo сказаў. Hasbro. Я Haribo гэта недавно желатинки ел. Просто... Hasbro, выбачаюся. Дык вось, Hasbro, гэта маленькая ў карпорацыі Hasbro маленькі аддзел толькі, і па сутнасці з-за таго, што ён не прыносіць дастаткова грошай, дадатковы рэсурс не выдзяляюць, то бок ДНД жыве на тыя рэсурсы, якія ёсць. А бягучы CEO Wizards of the Coast вельмі жадае трапіць у прыярытэтныя праекты Hasbro і зарабіць мільёны, і каб гэты бранч, гэты, ну, ДНДшны Wizards of the Coast увогуле, каб ён развіваўся. Таму што ёсць, напрыклад, МТГ, вось, Magic the Gathering, і ён лічыцца прыярытэтным у Hasbro. Пры гэтым ДНД не. Мармеладкі прыбытак прыносіць. Ну, я гаварыўся, выбачаюся.
Потому что российские перакладчыкі на пытанне МГИМО Finished адказваюць ask. Ну, я зразумеў. Просто што я не думаю, што гэта праблема, тое, што яны робяць, гэта праблема не прафесіяналізма, а жадання нейкае дадаць сваё, альбо непавагі да арыгінала. Я не ведаю, што канкрэтна грае там, тыпу, я тут таксама аўтар. Тыпу, вось такое ўключаецца. Не, ты не аўтар. Ты павінен проста перадаць. Тыпу, калі ты робіш сваё аўтарскае, рабі. Ну, типу, не праблема. Просто ты павінен разумець, што ну, ты павінен маркетинг іншы падыход до цябе павінен быць да гэтай, да прадукта. І звольнілі людзей, якія з Ларэнамі над Baldur's Gate 3 працавалі. Ну, ачмурэнна, типу. Пра дадаткі да арыгінала. Учора паглядзеў відос пра песню пра зубра гусоўскага, дзе класікай стала версія з вялізнай ацябяціны перакладчыка. Ага. Не ведаў. Пачакай, зразумеў. Цікава. Бачыў гэты скетч, так, пра піва бачыў. Так, Golden Baron, топ. Я, можа быць... Я просто, може, выпадаю. Я не могу принять решение, я не ожидаю принять... Ну, тут... Мы, може, подпишемся на якую дрэнную канцоўку доктора Хайлін. Нагадываю, Poltergeist — гэта было стварэнне доктора Хайлін. Пра гэты скетч? Я не, такія скетчы не бачу, я зразумеў пра пераклады. Я не разумею, пра што там. Добра, чат, давайте, карацей, мы будем служить доктору Хайлін, я не ведаю. Толькі і толькі доктору Хайлін. Блин, я не жадаю. У чым яе даследаванне-то? Ё-маё. Мне просто я не люблю такое. Я не люблю, калі мне тыркаюць і кажуць, што рабіць. А мне ёсць опцыі? Я просто так доўга сюды лез. Просто я так доўга сюды лез, што не мае сэнсу не зрабіць тое, што мне прапануюць. Разделенный процесс. Модификатор можно усталяваць у цэнтры модифікацый. Подвышая колькасць слотов модифікацыя, але энергія перазаряджаецца больш павольна. Так. Давайте пахаджаемся, карацей. Хрен з ім. Ты абяцаеш ахвяраваць, калі патрэбна, сваё цела і розум у пераследаванні мэтаў доктара Хайлін. Так, дайте-ка момент, мне яшчэ напісалі з працы. Тут просто зноў жа з дакументамі пытанні і, карацей, трэба ўсё. Может быть, прыйдзецца пасля стрэма паехаць. Я просто звычайна не з офіса працую. Давайте зараз крыху. Это просто ад гэтага залежыць, што будзе з заўтрашнім стрэмом. Калі я сёння дакументы заберу, то заўтра не прыйдзецца ехаць. Усё вельмі залежыць ад таго, як і калі я там змагу ўсё вырашыць гэта. Так, пакуль я чакаю,
Мішкі Харибо топ, ніякіх пытанняў. Сустракаў такое меркаванне, калі экранізоўваць, то трэба ж будзе рабіць прыгоду ў тым жа сусвеце, але са сваім сюжэтам, як з Falloutам зрабілі. Але калі так зрабіць Baldur's Gate 3, то гэта будзе ўжо не Baldur's Gate 3, а просто D&D. Лагічна, але Baldur's Gate як бы гэты самы, ну, вельмі шырокая тэма. Baldur's Gate — это ўсяго-то горад. Як бы можна тэму пра... ну ты ў сэнсе пра тэму дзяцей вось гэтага Баала, альбо як он там. Так. Барамір усміхнуўся, расійскія перакладчыкі. Там было так, як прыклад. Так. Я не ведаю. То бок, для мяне гэта гучыць проста як непавага да арыгінала. Ну, тыпу, калі ты закладваеш нейкі сэнс, якога там нават і блізка няма. То бок, проста пішаш, ты прачытаў тэкст па-ангельску і пераказ. Ведаеце, вось самая жудасная думка, што такія штукі з'яўляюцца ад таго, што чалавек не спрабуе табе перадаць арыгінал вельмі дакладна. Калі чытаеш арыгінал вельмі дакладна, мне адчуваецца стыль аўтара арыгінальны. Але калі піша, ну, тыпу перакладчык, які проста пераказ робіць тэкст арыгінальнага, тады як бы стыль перакладчыка, стыль арыгінала проста губляецца альбо размываецца. То бок ён пачынае перамяжацца з стылем таго, хто перакладае. Добра, не, ўсё ж таки, можа, заўтра мне прыйдзецца ехаць у офіс, таму што там нешта дакументы яшчэ не гатовыя. Ладно, халера з ім. Добра, вяртаюся. Нарэшце кранешся снегу, ну, хоць вуліцу пабачу. Колькі я на вуліцы не быў? Гэта добрае пытанне. Не, я насамрэч на папярэднім тыдні кудысьці выбіраўся ненадоўга. Можа быць, нават у выходныя кудысьці выбіраўся. Альбо мне прыснілася. Не, падаецца, прыснілася. Я не ўпэўнены. Я выходжу, каб вы разумелі, у мяне раней было такое, што я выбіраўся, мне спецыяльна прыходзілася выходзіць на вуліцу, каб хоць трошкі прайсціся, ну, тыпу, хоць які шпацыр зрабіць сабе. І гэта было запланаваны час, там паўгадзінкі 40 хвілін, раз альбо 2 разы ў тыдзень. Гэта поўная лухта. Ну, каб вы разумелі. Зараз з'явілася сцежка, я падчас працы хаджу па гадзіне, там, па паўтары, і шчыра, вельмі адчуваю сябе значна лепей, прям значна лепей. Вялікая розніца. Вось. Да і адаптаваць РПГ як лінейную гісторыю такое сабе. Ну тут я хутчэй гэта самае не пагаджуся. Тыпу, ты можаш адаптаваць РПГ як лінейную гісторыю. Гэта не будзе РПГ, таму што гэта не гульня, гэта кіно. Тыпу, не пытанне лінейнасці, а ў тым, што мы параўноўваем гульню і кіно. Там, дзе ёсць інтэрактыў, а інтэрактыў знікае. То бок, па такой логіцы нельга адаптаваць ніводную гульню, таму што інтэрактыва няма. Вось, гэта іншая медыя. І гэта як бы ок. Так што тут можна... Тут пытанне, як гэта зрабіць, каб перадаць... Ведаеце, РПГ ўсё ж таки дадае за наяўнасці інтэрактыву дадаецца ваша ўнутраная прысутнасць у падзеі. Былі ж спробы, дарэчы, стварыць інтэрактыўнае кіно, ну, як бы спробы неяк крыху працягваліся, але неяк падзабіліся. Вось, тыпу, на там пэўныя... Дарэчы, Quantum Break, па-мойму, так рабіўся. Типу, нешта, по-моему, прыняцце гульцамі рашэння ў гульні ўплывала на тое, што адбываецца ў кіно, нешта такое, там, карацей, некалькі развіццёў падзей было. Вось, але гэта такое, ну, типу, спроба пасябраваць гэты жанры, і пакуль поспеху вялікага не атрымала. Так. Ці абяцаеш ты ахвяраваць, калі патрэбна, сваё цела і розум у пераследаванні мэтаў доктара Хайлін? Не. Блін, мне патрэбна. Добра, я згодны.
Што за халера? І адмаўляешся ты ад любога права далей абмяркоўваць альбо асуджаць любыя дзеянні альбо словы, якія ты пабачыш падчас працы доктару Хайлін. Хто такая доктар Хайлін? Не. Я павінен прям поўнасцю усю гэтую клятву прынесці. Ну добра, я згодны. Ці згодны ты з наступным часам на гэтай пазіцыі? Час жыцця на гэтай пазіцыі, ну, час працы на гэтай пазіцыі ўсё жыццё. Блін, ну давайте. Я быў наняты доктарам Хайлін. Бягучы асістэнт Міо. Апошні чек-ін толькі што. І што гэта значыць? І зараз я магу гэтыя дзверы адчыняць. У мяне ёсць доступ да гэтага самага, да любых пакояў доктара Хайлін. Ну, вось гэта, пакояў, якія былі толькі для асістэнтаў доктара Хайлін. Я магу вось тут выйсці. Я бы не змог выбрацца нават. Альбо мог бы. Ну, блін, я сябе вельмі дзіўна адчуваю. У мяне такое адчуванне, што я нейкую лухту нарабіў зараз. І, дарэчы, сакрэтачку тую ўнізе я так і не адкрыў. А сакрэтачка я прапусціў. Яна далей там. Яна дзесьці тут насамрэч ніжэй. А як да яе дабрацца тады? Часам наадварот адаптацыі збіраюць зараз. Адаптацыі збіраюць большую аўдыторыю, бо кантэкст можа быць вельмі спецыфічны, вельмі завязаны геаграфічна. І парадокс у тым, што хто разумее такі зыходны кантэкст, не мае патрэбы ў перакладзе. Так, зараз. Я зразумеў пра адаптацыі, пра пераклады ў сэнсе. Часам наадварот адаптацыі збіраюць большую аўдыторыю, бо кантэкст можа быць вельмі спецыфічны, вельмі завязаны геаграфічна. Зразумеў зараз пра што ты. Парадокс у тым, хто разумее такі зыходны кантэкст, не мае патрэбы ў перакладзе. Ты маеш рацыю, гэта прыходзіла мне ў галаву такая думка, яна трошкі супярэчлівая. Ну, яе, скажем так, праблемы ніякай няма, проста што так атрымліваецца. Але ў той жа момант, тыпу, там, дзе ладна геаграфічна, так, ладна нейкія спасылкі, якія зразумеюць толькі мясцовы, так, але калі фразы, якія нават, тыпу, абсалютна забіраюць, ну, то бок, калі ты называеш персонажа у расійскім перакладзе, яго там Джон клічуць, а ты называеш Іван, ну, тыпу, вось такая хрень. Ну, я абстрактна, вы разумееце, пра што я. Пра такія выпадкі. Каб у мяне быў добры прыклад, напрыклад, з Барамірам. Няма неабходнасці аніякай. Няма неабходнасці прыдумваць нешта сваё. Ёсць арыгінал, які перакладаецца як ёсць. Тое, што геаграфічна, ну, можна не зразумець, гэта ок. Ну, тыпу, ёсць такое. Адаптаваць, ці патрэбна ўсё такое адаптаваць? Не, патрэбна толькі тое, што прям вельмі складаная нейкая спасылка. Вось. Більба Сумкін, дарэчы, ну, я не ведаю сэнса, ну, гаворчыя імёны, гэта свая гісторыя, гэта сваё пекла, давайте у яго не лезьць, таму што мы яго можам закраснуць, таму што я буду не абараняць ніводную пазіцыю, мы будзем толькі імёны гэтай гаворачыя абмяркоўваць, так? Вось. Таму што Більба Бэггінс, мне падабаецца больш Бэггінс, вось, мне не падабаецца тое, што яго адаптуюць, але я згодны, што некаторыя імёны гэта пытанне, якое ўзнікае кожны раз, калі ты сустракаеш такое імя, калі перакладаеш. Тыпу, а варта ли мне яго адаптоўваць? Ось, асабіста гэта датычыцца дзіцячых кніжак, але мне, на мой погляд, па сутнасці няма неабходнасці перакладаць. Ну, маё меркаванне. Нават калі гэта дзіцячая кніга і, ну, зусім можа быць, калі разлічана на дзяцей да 12, вось тады трэба, можа быць. Тыпу, зусім нейкі такія. Я тут нешта рабіў? Я тут быў?
Вітаю, усатый токар. Я гаджет назвали гайкой у чипиках. І Монті Рокфором. Ну вось, типу... Ну, типу... гаджет і... ну, гаджет, що цікаво, так, у оригіналі, яна, ну, мужчынскі род, то бок я бы хацеў абараніць гэтую пазіцыю, што, о, ну гэта ж яна, типу... таму што гаджет гучыць занадта гэта самае, ну, як мужчына, так, а гэта ж яна дзяўчынка, трэба неяк жа жаночае медаць. У той жа момант у арыгінале, у той жа момант у арыгінале абсолютно забіваецца на гэта. То бок, ну, гаджет, ён мужчынскі род. Таксама. Толкін сам напісаў інструкцыю, як павінны перакладацца імёны ягоных персанажаў, калі што. Цудоўна. Ну, типу, гаворачыя імёны, гэта праблема. Ну, типу, я згодны. Просто мы з гаворачымі імёнамі можам закалупацца. Вось. У Death Stranding гаворачыя імёны, але іх не перакладалі. Death Stranding для дарослай аўдыторыі. Ёсць вялікая розніца. Тут, ведаеце, для каго пішацца. То бок, я за тое, каб не перакладалі, неважна, дзіцёнак ці не дзіцёнак, таму што мне было 13-14 гадоў, калі я чытаў гэтага самага Хоббіта. Ведаеце што? Я чытаў, там у тым перакладзе, які я чытаў тады, там было Бэггінс. Так? І ведаеце што? Мне 12, там, 13, там, 14 гадоў, у мяне ёсць ангельская толькі ў школе, і я зразумеў, што бэг гэта сумка. Таму што я ведаў гэта са школьнага курса ангельскай. Разумееце? Типу, не трэба, мне падаецца, і тыя, з кім я размаўляў, яны, ну, чыталі тую ж самую кнігу, літаральна мы яе перадавалі адзін да аднаго. Усе разумелі, каго я ведалі, што гэта сумка. Ну, типу, ён сумкін. Бэг гэта торба. Ну, типу, не придзірайся да словаў. Гэта, як бы, не пра гэта. Я пра тое, што перакладаць, не перакладаць, якая, то бок, гэта можа быць было актуальна для дзяцей у нейкай іншай краіне, але калі ў цябе, типу, ёсць такі бэкграунд, калі ў школах уже вывучаюць ангельскую, і гэта як асноўная мова, на якую ў асноўным вывучаюць у школах як дадатковую у вялікай колькасці, ну, вялікай, прям, на вялікай тэрыторыі, вось, шмат дзе, і гэта міжнародная, па сутнасці, мова ўжо, і атрымліваецца, я не бачу сэнсу. Ну, типу, калі я зразумеў, і я не самы светлы там разумны быў у класе, так, то, камон, калі дзіцёнак прачытае гэтую кнігу самастойна, я лічу, што гэта ўжо, в прынцыпе, дастатковая праверка на тое, каб ты типу, можаш, не можаш у такое. Просто мне падаецца, занадта часта людзі лічаць іншых людзей тупымі. Ведаеце? Што не тое, каб далёка ад праўды, але глобальна часта занадта, мне падаецца. Я не ведаю, блин, куды мне чат ісці зараз. Трэба прапланаваць, а я з вамі трынжу на тэму гэтага самага перакладаў. Цікавая размова, але ж, блин, я не раблю таго, што як бы варта. Так, вось гэтае месца я магу тут праверыць. Тут нейкі блок выглядае. І чаму там зверху паказваецца як блок? Давайте паглядзім. Я не магу тут прабіцца, так? Ніяк. Просто ніяк. Плануюць працяг. Вось, якой версіі фіналу будзе працяг. І вось тут праблема ў тым, што Ларіяны лічаць, што ўся гэтая самая, ну, усе варыянты, яны правільныя. Гэта ўсё і ёсць як бы кананічная канцоўка, любая. Што, ў прынцыпе, нармальна для ролевых гулень, таму што, тыпу, так, у гэтым-то і сэнс. Блін, я неяк настолькі... Куды гэта я іду? А чаму там паказана, што быццам бы штосьці ёсць у мяне?
Пачакайце-ка, я не разумею. Там быццам бы ўнізе нешта ёсць, але я там не хадзіў. Цікава. Не ўсе вывучалі ангельскую і французскую, і нямецкую вучылі ж таксама. Так, але зараз, ну, я статыстычна ўжо прям ангельская вельмі моцна заняла гэту пазіцыю. Прям моцна-моцна. Чаму? Што там? Эліс, перазапусціць. Што? Паслухаць. Дзякуй вялікі за перазапуск. Ці Цэлія адправіла цябе сюды? Гэта вельмі на яе падобна. Толькі клапаціцца наконт мяне і зусім не клапаціцца аб сябе. В такім выпадку, мне падаецца, яна мае рацыю. Мне падаецца, усе гэтыя целы, якія былі, я магу зараз перазапускаць. З-за таго, што я пакляўся Хайлін. Я прыйшла сюды, каб паспрабаваць адчыніць шлях у Грінхаус, божах нам. У цяпліцу. Але там здаравенная пачвара, якая абараняе яе. Мне не было шансаў, так што я паспрабавала збегчы. І мне не той, каб далёка атрымалася. Ну, як мінімум я жывая. Блін, яна жывой не нагадвае. Я вярнуўся ў Цэлію. Блін, яна не падобна на сябе, яна жудасць такая. Я ж туды неяк прабрацца не магу. А, не, пачакайце-ка, я нейкім чынам там калупаўся. Не. Альбо не. Божахна. Так. До речі, чаму не бэг, наприклад? Выпрошую сабе на торбу пад стромай. Там гэта састарэлае просто, по-моему. Ну, типу, як ён? Карацей, я просто зараз магу лухты нейкі распавесці, таму я лепей не буду лезці у такое. Але мне падаецца, там нейкі нюансы з перакладам выключны з таго, што я ще Толкін активно використовував старелі слови. Як мне Гаррі Ганчар. Ну вось, пачынаецца, так? Мы ўсё ж такі ўляцелі вось у гэтую тэму гаворачых імёнаў, але насамрэч гаворачыя імёны гэта спрэчная тэма, я лічу. Тыпу, яна залежыць ад таго, што жадае аўтар. Мне падаецца, тут трэба арыентавацца на аўтара. Блін, нешта лухта нейка атрымалася. Да, блін. Пропелькі накры. Мне падаецца, А ці я не прыходзіў сюды такім чынам? Я сюды так і прыйшоў, вось чаму мне гэта нагадвае. Так, я просто з іншага боку зараз дабраўся. Чат, гэта трошки не тое. Давайте вниз сходим. О, блин. Блин, не отрывается, нечто заскочить.
А, вось он блок. Без здольнасці ніяк. Ну, яны на мапе і паказаныя. Блін, трэба валіць адсюль. Просто валіць адсюль. Спіс яшчэ троху і сам на сябе наедзе. Ну, выправлю. Трэба паглядзець. Паглядзеў рэкламу, рэлефу капнула 2 цента. О, ты пераацэньваеш, мне падаецца, кошты за рэкламу. 2 центы? Божак, ну да я бы багаты быў, каб за кожную рэкламу 2 цента мне капала. Мне падаецца, на гэтых самых, толькі на прыролах, ты самыя, за стрым, за ўвесь стрым прыролаў можна зарабіць сабе 1 цент. Ну, каб вы разумелі. І гэта без падаткаў яшчэ. Шчыра не бачу сэнса. Ну, тыпу, я, калі вам запускаю рэкламны блок, ну, тыпу, я не зарабляю на ім. Я раблю выключна для таго, каб людзям было глядзець без прыролаў гэтых ідыёцкіх. Яны мяне вельмі не падабаюцца. Так, давайте тады мы праз низ прабяромся просто. Я выключна для гэтага гэта раблю. Просто каб рэкламу не паказваў, таму што па-іншаму я выключаць не магу. У мяне, дарэчы, сёння мы без гэтага самага, нешта без перапынку зусім. На Total War Empire адправляецца 2500. Каманда ботом? Не. Навошта яна? Не, грошы ёсць грошы, грабаваць не след. Я згодны. Ну, типу, ніякай праблемы з гэтым няма. Просто, што трэба разумець, што некай... Як это... Як яно... Меркантыльнасці ў гэтым няма просто 0. Типу, там... Нават калі бы яна была, то я думаю, меркантыльная бы частка мяне была бы вельмі нездаволена, таму што это абсолютно просто ні аб чым. А вось. Вось, дарэчы, у нас тут павінен адкрыцца праход ад доктара Хайлін. Давайте пераробім сабе нашыя... Гэта самае. Блин, мне цікава, як выглядае зараз прадпрагляд. Давайте-ка я хутенька абнуся, пагляджу. А, ну дакладна, уже спіс наязджае. Давайте зараз выправлю. Там рэальна замкнуўся ўжо. Чат, карацей, гледзячы, потому што я там бачыў, мне пісалі, заўтра, магчыма, стрым будзе карацей, крыху. Паглядзім, зноў жа, ўсё залежыць ад таго, што мне напішуць, таму што там яшчэ дакументы не падрыхтаваныя. Я альбо скончу раней, альбо што-небудзь такое яшчэ прыдумаем, трэба нейкае там збалансаваць будзе. Альбо, ну, адмяняць сэнсу няма, таму што мне скатацца туды-сюды. Блін, гэта 2 гадзіны ўсё роўна. Такое сабе. Буду думаць, карацей. Я яшчэ падумаю сёння і, можа, з жонкай абмяркую, можа, што прыдумаем, што заўтра рабіць. А, у чацвер, хутчэй за ўсё, стрым прям адменіцца. Я бы сказаў, што давайте прям будзем казаць, што ён адменіцца. Мы будзем гуляць у Radio Light у пятніцу, таму што мне, зноў жа, мне патрэбна ехаць з дакументамі калупацца. Калі на беларускім Таісы? А, твічы, можна будзе зарабляць грошы, буду спакойны за будучыню Беларусі. А, ну так. Гэта дакладна, гэта мне падаецца такія. Ну, верым у такі момант. Голубам дашлі. Блін, я голубам даслаў, чакаў 9 месяцаў. Ну, тыпу, не падабаецца голубамі мне даслаць. А мне патрэбна дакументы вось зараз жа. Ну, тыпу, прям зараз жа. І раней, тыпу, пазней ніяк... Гэта... Лепей, яно раней, лепей скатацца, гэта прям круто, што я скатаюся. Гэта пазітыўныя навіны, чат. Гэта ўсё круто. Так, я што хацеў? Спіс. Спіс. Лідар. Лідары нашы. Зараз будуць адбывацца дзіўна. А не, можа вось так вось зрабіць. Я думаю, што 100 дадатковых пікселяў нам дапамогуць на пэўны час. Трэба пераправерыць, дайце-ка. Блін, можа паскорыць, спіс такі доўгі ўжо. Просто калі ён хутка, ён пачынае прыцягваць занадта шмат увагі. Калі хутка круціцца. То не голуб быў, то бусел, 9 месяцаў бусел ляціць. Ну, блін, як бы... Я не ведаю, што там за бусел такі.
Ну, хуткасць працы польскіх ужондаў. І гэта яшчэ нічога не вырашаецца, гэта тыпу просто будзе тут пераломны момант, калі я хоць на штосьці магу ўплываць, а потым далей уже паглядзім, як усё пойдзе. Я зараз спецыяльна чакаю, пакуль спіс пракруціцца ўверх, мне варта яшчэ паглядзець, што там з зазорам. Нешта малавата. Давайте дададзім яшчэ, можа... Ось так. Гэта значыць, што у нас шмат гулень сабралося ў спісе. Нам варта зрабіць тыдзень па рулетцы. Прям варта. А, я хацеў перааналадзіць нашы модулі. Так. Ты ж ведаеш мем пра Камбоджу? Ты прям набор мемаў? Не ведаю. Хутчэй за ўсё не ведаю. Так, статус Міо на экране. Хутчэй перазараджаецца энергія. Гэта, канешне, файна. Давайте на пашкоджанне. Так. Больш пашкоджанняў ворагам. А што у нас яшчэ? Што я браў раней? А, вось гэта лячэнне. Больш кропелек на акра выпадае з ворагаў. Вось такі камплект у нас будзе. Мне падаецца, гэта літаральна тое, што ў мяне раней было. Я бы хацеў яшчэ сабе ўзяць канвертары на акры. То бок вось гэтыя кропелькі, якія мы збіраем, каб яны вярталіся нам проста назад. Вось гэта для асістэнтаў доктара Хайлін. Запіс Перл. Словы Перл, якія... Я думаю, што гэты чат, мне падаецца, гэта першы пакой, які нам патрэбны па ачыўцы. Ну, якую гэта самае ад мяне ждаюць. Запіс Перл. Мы не можем приземлиться. Мы не можем приземлиться. Сосуд не может приземлиться. У яе не атрымаецца. Дадатковыя сістэмы ўсе памруць. У гэта самае, аддаўшы, як гэта, у favor. Ну, типу, бібліятэка будзе прыярытэтней. Яны памруць за яе. Уключаючы нас, Перлін, і большасць машын. Але падарожнікі не слухаюць маіх папярэджанняў. Яны ахвяруюць усімі юнітамі, каб нарэшце дасягнуць іх зямлі абітаванай. Гэта быў Люцыдэрас. Не халера сабе там быў. Трагічны такі. Окей. З ім усё ў парадку, каля мяне сядзіць зараз, уходзіць. Напужаў мяне. Там, бачу, хопіць на месяц рулеткі, ўсё адно доўгі спіс застанецца. Не, ну гэта так, але пару тыдняў можна было бы спакойна, там, тыдзень, два, можа, 3 пагуляць. Але я гэта, звычайна, раблю ў перабіўках паміж гульнямі, толькі ў гэты раз у нас не будзе перабіўкі паміж гульнямі, таму што у нас, літаральна, я думаю, у Міо мы выканаем гэты... Якім? Мы выканаем... Чаму слова не ідуць увогуле? Я просто прям не магу скласці думку. Не слова не ідуць, а я просто думку не магу скласці. Я быццам бы дзесьці згублены нейкі. Ну, стрімер спаборнічае са сваёй галавой, карацей, не можа перамагчы. Што я казаў-то? Дык вось, ну, звычайна перабіўка, але у нас ёсць абмежаваны час на праходжанне Міо, і пасля гэтага у нас адразу будзе стыкс, так што там зазору хутчэй за ўсё не будзе, стыкса вельмі хочацца прайсці. Можа быць, пасля праходжання стыкса я зараблю, можа, нават цэлы месяц па гэтай самай, па рулетцы. Чаму бы не? Паглядзім. Я яшчэ падумаю, а то гэта можа быць дарагавата мне выйсці. Так. Типу, як калектор штрафануе чэлу, і ён такі
А той, кого вы шукаеце ў Камбоджы, і яна такая, а вы з ім сувязь падтрымліваеце? І чо такі так? Вы кажаце, што трэба я голубю надыктую? Ага. Окей, не ведаю такога. Ну, окей. Дзіўна. Так. Але падарожнікі не слухаюць маіх папярэджанняў. Яны ахвяруюць усімі юнітамі, каб дасягнуць сваёй зямлі абітаванай. Ці было гэта штосьці, што яны чакалі самага пачатку? Ці заўсёды яны збіраліся пакінуць нас, калі яны атрымаюць сабе новы дом, будучыню? Чаму машыны заўсёды павінны быць гэтым самым проста рэсурсам? Я магу прыняць сваё знішчэнне. Я заўсёды быў гатовы ўсе гэтыя годы. Демайз. Пачакайце-ка, што гэта у нас? Смерць. Ну, так. Я магу прыняць сваю смерць. Я заўсёды быў гатовы ўсе гэтыя гады, і мне адмовілі у ёй ужо адзін раз. Але смерць машын, якія правялі сасуд, то бок, ну, карабель так далёка, смерць шыі, такой цярплівай, такой той, хто клапацілася нават наконт самых маленькіх сістэм, гэта адчуваецца несправядліва. Я не магу гэта прыняць. Я ніколі не змагу гэта прыняць, і я абараню іх усіх. Гэта запісы доктара Хайлін? Шаттл? Куды шаттл? Так, я не магу абысці. Не могу обойти. Просто пройти треба было насквозь. Спуститься. Если подорожники стали кадаурами, я не ведаю. Это пытанне великое. Может быть, подорожники... Оу. Где мы? Мне падаецца, мы звонку корабля чат. Не, там раслінкі ёсць. Мы не звонку корабля, але ў нейкай вельмі велізарнай частцы яго. Чаму там ёсць раслінкі, быццам бы тут можна забрацца наверх? Дзе мы? Як далёка мы? Так, мне патрэбна нейкае месца захавання. Новы тып ворага ўвогуле. Сховішча. Зачынена з іншага боку, цудоўна. Але ў мяне не хапае, мы настолькі далёка на гэтым ліфце спусціліся, што мапы нават я і прыблізна не запомню. Мне патрэбна месца захавання дзесьці. Каб мы маглі да яго вярнуцца потым. Яны мне нават не пагражаюць. Там туды наверх можна, падаецца, прабрацца. З гэтай штукай нічога зрабіць не магу пакуль. Так, зайсці ў трубу. Гэтага я рабіць не буду. Пакуль што. Не, падаецца, ў трубу патрэбна. Блин, начмурить, конечно. Забрались мы. Угу.
да гэтаму прыйдзем так. Але гэтыя сховішчы ўсе прям знішчаныя ўжо. Яны старэлі. Цікава. О, месца захавання. Кнігі? Вы паглядзіце на памер гэтых кніг. Прагрэс захаваны, мапа аднаўлена. Добра. Што ў нас ёсць? Не халеры мы ўнізе. Я, конечно, бачыў, што там дзесьці ўніз можна прабірацца, ну, на мапе, потому што я падглядаў уже мапу, літаральна сёння. Юніты мёртвыя. Шафы. О, не кажыце мне, што мы насамрэч супер мікрахрэні. А хто тады? Я не разумею, чаму такая розніца ў памерах? Чаму мы настолькі мікра? Вы бачыце? Мы насамрэч прям мікраскапічныя. Але гэта не мае ніякага сэнсу. І шмат мёртвых юнітаў, роботаў. Я зараз не халера не... Мы просто мелкія-мелкія. Мы мелкія былі дагэтуль, але зараз... Хто тады падарожнікі? Падарожнікі жылі ў метрополісе. Статуя. Статуя быццам бы перарабляецца ў робота. Бачыце, справа малюнкі. Статуя ў горадзе, потым анёл вось гэты, ён жа ёсць, але... разабраць яго і потым яму ў руку даць вось гэтага робота, які вось на фоне, на лямпачцы зараз стаіць. А мо не існуе ніякага карабля? Магчыма? Так. Трэба больше нейкіх запісаў. Мы зараз... Блин, я не разумею. Я просто не... У меня пакуль не складывается. Хто тады падарожнікі? Хто гэта? Глядзіце, бачыце роботы? І ўнутры роботаў быццам бы як нейронная сістэма. Гэта схема па тыпу стварэння гэтых роботаў. Яны рэальна з розумам. Яны ствараліся з розумам. І вось гэтыя пярлінкі, бачыце, ляжаць такія. Гэта, яны роўна па кшталту як пярлінкі, як розум гэтых роботаў. Што за хрень? Але ўсё гэта зроблена для вось такіх вось... Бачыце гэтыя дзверы і ўсё гэтае? Яно зроблена для такіх маленькіх, як мы. Толькі вось усё, што знаходзіцца тут, у заняпадзе. Дапамажы. А як я табе дапамагу? А ты мне як можаш дапамагчы? Блин, я да яго выбрацца нават не магу. Калі памеры нашы настолькі мікраскапічныя, гэта до конца не складваецца. Пакуль што не... Ну, тыпу, гэта ўсё... Мы атрымліваем інфармацыю, але пакуль прыкласці яе да таго, што мы ведаем, не атрымліваецца. У мяне як мінімум. О, я не заўважу, што там вада. О, божухна. Гэтая вада ўсё яшчэ, яна па ўсіх трубах, яна далей, яна нават у гэтых сховішчах унізе. Куды яна зліваецца ўся? Мне ўсё больш і больш пытанняў. Кажуць, што гэтая вада ідзе з бібліятэкі дзесьці праліваецца, але інфармацыі пра гэта мы таксама няма. Так, добра.
Я шчыра зараз шчаслівы. Лабараторыя. Не ўваходзіць. Не-не-не-не-не. A rat in the vessel. There is always one. The rat is not one of mine. I fix, it disrupts. I bring order, it spreads chaos. Что это нахрен такое? Such a tiny nuisance. I know all your secrets, rat. Your so-called purpose. Unneeded, unwanted, efforts wasted. Go back to your pod. Cease your rampage. I protect the vessel. You are of no consequence. And don't come back. Окей. Хто гэта была? Я не разумею. Гэта і ёсць доктор Хайлін? Можа быць. Можа не? Карацей, што яна сказала? Яна займаецца тым, што абараняе сасуд, то бок, ну, карабель, весел. Я таму кажу, вось эта двойственнасць перакладу можа быць зараз вельмі важная быць. Гэта можа быць неправільна перакладаць як карабель. Вось, гэты сасуд, яна абараняе сасуд. Яна ведае, што мы нешта там спрабуем зрабіць, яна ведае пра нашу мэту, а нашая мэта па тыпу адрамантаваць сасуд. Яна кажа, што мы толькі перашкаджаем. Яна гэтым займаецца, а мы павінны сысці. Мы толькі шкодзім і нічога больш не робім. То бок, тыпу, нашыя ўсе намаганні, яны бессэнсоўныя. Я не разумею. Мне шмат пытанняў. Кола пакой эксперыментаў. А, ну вось, можна наверх спакойна забрацца без неякіх прыдумванняў. Але яна выглядае як перліна. Перліна — гэта сістэма карабля. Яна з'яўляецца сістэмай карабля. Ну, зараз ужо не карабля, зараз ужо хрен яго ведае чаго. Так далёка мы не залезем. А, дарэчы. Я одну штуку не хацеў бы паспрабаваць. Я магу паскорыць сабе хуткасць, за якой я заладжу? Во, я магу трошки паскараць сабе то, як хутка я лезу. Мне падаецца, там толькі што штосьці заўважыў. Справа. Так. Зараз. Не атрымалася. А можа, і падалося мне. Не магу то... А, тое, што я заўважыў, за гэта нельга зачапіцца. Добра. На Total War Empire адправляецца 1000. Дзякуй вялікі. Прагрэс захаваны. Вось нас працягнулі праз усё гэта. А, і мапа не адзначаецца там, дзе мы хадзілі па трубах. Гэта цікава. Я ўжо даў польскі жартик касманаўцік. Прыходзіць прараб на будоўлю і бачыць, што працуе... Мне дакладна яго можна чытаць? Давай я, можа, яго прачытаю спачатку, так? Прыходзіць прараб на будоўлю і бачыць, што працоўнікі носяць мяхі з цэментам на спінах. Ён у іх пытае, чаму вы мяхі на спінах цягаеце? Чаму не ўзялі тачку? Спрабавалі, дык яна, халера, колам у лопаткі упіраецца. Ну, тыпу...
Якби, ні, я розумію жарт, але нешта слабовато, по-моєму. Сітай, дід Максим, вітанки. Амаль пропушив, але його дренне новини, як скончиш, треба буде наново починати. Так, такое правило. Карані занадто далёка. Гэта назіральніка не адправіць. Вітаю, дед Максим, вітаю усіх рэйдераў. Мы чым займаемся зараз? Мы думалі, што мы лётаем у касмічным караблі, які ляціць скрозь зоры і знаходзіцца ў заняпадзе, які мы спрабуем выратаваць. Мы думалі, мы ратуем карабель. Але, як вызначылася, мы займаемся зусім не гэтым. Я не ведаю, чым мы зараз займаемся. Мы знайшлі тэрыторыю, дзе... У мяне пытанне ўвогуле, ці ёсць нейкі касмічны карабель. У чым мы ўвогуле... Карацей, шмат экзістэнцыйных пытанняў у мяне ёсць. Так, гэта кола. Палец зламаны. Это кола. Я не ведаю, што гэта такое. Што гэта значыць? Мне трэба зразумець, мне ў анекдоце не спадабалася, тыпу, чаму палякі? Тыпу, гэта могуць быць любыя працаўнікі. Ну, тыпу, чаму палякаў? Навошта іх-то? Вось што мне хутчэй не спадабалася. Так, зараз. Это бессенсовно, можно было просто проехаться на шаттле. А шаттл может назад меня провести, правильно я разумею? Вот такой конструкции. Не, давайте подойдем на захование зараз знову. Карані занадто далеко. Что это значит, блин? А где там поляки? Просто анекдот польский. Ну тады пытанняў няма. Я тебе не зразумеў. Я не... Усё. Тады нормально. Мне асноўная просто прэтэнзія была, тыпу, чаму, навошта гэта? $10 000 на Total War Empire отправляется. Дякую великі. Дайте-ка поглядим, что у нас за стан увогуле. Усё, ну, карацей, мне па-цяскі ўбач. Я просто, мне подбила гэта. Ты мог бы просто не удакладняць, што просто жартик пачуў, і ўсё. Я просто, ну, чамусьці сканцэнтраваўся на гэтай думцы, я такі, прычым тут палякі, ну, тыпу, чаму яны павінны, у чым яны вінаваты это? Можна з пара любых працаўнікоў было сказаць, але зараз зразумеў. Так, добра. На Total War Empire у нас на першым месцы. Глядзіце, што мы робім на гэтым тыдні. З-за таго, што мне прыйдзецца ў чацвер ехаць за дакументамі, ну, з дакументамі там аддаваць усё гэтае, то мы... Чацвер у нас будзе без стрыма, таму Radio Light, які перамог у рулетцы, ён будзе у пятніцу, а ў пятніцу мы круцім рулетку і працягваем звычайна наш расклад чацвер-пятніцу. То бок за пятнічны стрым, за перамогу на пятніцу мы зараз не змагаемся, вось, на гэтую пятніцу канкрэтна, таму што ў нас будзе толькі Radio Light. Вось. Навошта я спрабую нешта выдумаць, калі можна рэальна лістом скарыстацца. Гэта у нас зачынена з іншага боку. Усё, паехалі наверх. Гэты шаттл, я так разумею, ён прывязе нас назад у гэтым цэнтральную частку, дзе мы былі. Гэта на месца называецца сховішча, і тут ёсць лабараторыя. Я не разумею, як гэта працуе.
Арешак сабе ўзяў. Яшчэ ліст. Ліст ад Тома. Што пішам? Мой дарагі Самск, як ты? Я спадзяюся, што... I hope this letter finds you well. Карацей. Не буду гэта перакладаць. Спадзяюся, у цябе ўсё ў парадку, лічуючы бягучы стан сасуда. Мне вельмі непрыемна бачыць, як хутка яна пачала прыходзіць у заняпад пасля таго, як падарожнікі сышлі. Я бачыў так шмат юнітаў, якія ляснуліся пасля таго дня. Гэта разбівае мне ядро, і кожны раз, калі я сустракаю аднаго з іх у калідорах, без розума альбо мэты, такія агрэсіўныя. Так. Пачакайце-ка. Падарожнікі, гэта вось гэтыя юніты. Чат. Тых, каго мы забіваем, гэта падарожнікі. Не пытайце, гэта, падаецца, так і працуе, таму што калі мы зайшлі ў лабараторыю і бачылі гэтыя самыя, мы бачылі кнігі вось гэтыя ўсе, і ўсё, што там было сабрана, на паліцах стаялі таксама і робаты, якія нашыя ворагі зараз. Вось, і я думаю, што тое, што ўнізе сабрала падарожнікаў, але чаму яны кажуць, што падарожнікі гэта робаты і ад іх пазбавяцца потым? Я не разумею. Не, можа быць, не. Не, пачакайце. Нешта не складваецца. Яны кажуць пра падарожнікаў як біялагічную форму і што... Хаця, не, можа быць і сходзіцца. Гэта можа быць працоўная тэорыя, карацей. Гэта можа быць. Добра. Мне ўсё яшчэ складана гэта зразумець. Як гэта? Decay. Разваліванне іх паводзінаў. Калі іх розум зусім знік, ці можна іх неяк вярнуць? Што ўвогуле прыводзіць да гэтага? Я спадзяваўся, мы зможам знайсці гэтыя адказы разам, але я не магу чакаць цябе. Гэтае месца будзе небяспечна, больш не будзе бяспечным. Мне патрэбна даведацца больш пра нашу ўнутраную працу, як мы працуем і чаму. Так шкада, я не магу спытаць падарожнікаў. Мне так шкада, я не магу спытаць падарожнікаў, якія зрабілі нас літаральна для гэтых адказаў. Але, магчыма, я магу атрымаць улікі ад іх рэштак. Я спадзяюся, што прынесу табе добрыя навіны, калі мы зноў сустрэнемся. Можа быць, нават і лячэнне, хто ведае, Тому. Ну, пакуль сыходзіцца. Таго, што Тома напісаў, альбо яна, я там блытаю іх, гучыць так, што гэта літаральна, што вакол нас гэта ўсё і ёсць падарожнікі. Яны проста згубілі розум. Вось што з імі здарылася, вось іх сляды, таму мы не бачым нічога, што было. Пакуль не укладваецца. Я вось літаральна, так, мы адразу ў воркшоп. І мы зможам сюды ездзіць хутка, калі пажадаем. Таму што зараз у нас ліфт, які ездзіў Амелдзе. Ред? Ты хто? О, ты адзін з тых, хто дапамог мне раней. Ты таксама, як гэта, кастамер. Боже, у нас з головы вылетела.
Ти один з клієнтів Мел, так? Дякую, серцю, ти тут. Яна зникла, зовсім зникла. Яны прыйшлі з Волтс, вось адкуль мы толькі што прыйшлі, з сховішча цэлым роем, залезлі ў воркшоп, і яны забралі Мел. Мы нічога не маглі з імі зарабіць, мы ўсяго-то збіраем смецце, мы не байцы. Але ты, кліент, ты адрозніваешся, ты можаш нам дапамагчы, ты можаш дапамагчы ёй, так? Я ведаю, што яна крычыць шмат і прымушае нас працаваць да апошняга вінціка, але мы любім. З ёй мы адчуваем сябе ў бяспецы. Мы жадаем, каб яна вярнулася. Калі ты будзеш гатовы дапамагчы, сустрэнь мяне ў сховішчах. І я знайду шлях, каб запусціць цябе ўнутр. Можа, я не ведаю, як змагацца, але ў мяне ёсць іншыя таленты. Мы зараз тым, што падпарадкаваліся, бачыце, паўсюль вось гэтыя пачвары, рукі, вось хрень, якую мы там унізе сустрэлі, яна выпусціла гэтую ўсю хрень сюды. Шыі, мне патрэбна з табой паразмаўляць. Выбач, Міо. Мне не атрымалася спыніць руку. Гэта рука. Гэтая штука, гэта рука. Ну, в прынцыпе, лагічна, є шмат гэтых рук. Атрымліваецца, ты генацыдзіў тых, каго павінен быў абараніць? У прынцыпе, так. Проста зараз персанажы, якія нам не казалі гэтых дэталяў, яны зараз пачынаюць тлумачыць некаторыя штукі. Выбач, мне не атрымалася спыніць руку, каб яна не ўварвалася сюды. Я не ведаю, чаму яна забрала Мел. Магчыма, яна жадае разлаваць цябе. Магчыма, яна проста жадае вярнуць сабе яе цацку. Складана з ёю зразумець. У гэтай рукі заўсёды былі свае матывы, нават да таго моманту, як яе усталявалі. Канфрантацыя, магчыма, была бы адзіным спосабам пераканаць яе, што цябе варта паслухаць. Я спадзяюся, з малу ўсё ў парадку, мне яна падабаецца. Калі ласка, верні яе назад. Так, статус... ну, ў прынцыпе, нам варыянтаў асабіста не было, я так разумею. Нам патрэбна сабраць галасы. То бок, нам патрэбна, можа, вярнуцца зноў і нас запусціць унутр гэты маленькі робот? Можа быць. Я не ведаю. У нас няма здольнасці, якая прабівае жыле такое. Ну, я просто не магу там нічога зрабіць. Давайте, пакуль я схадзіў уніз, давайте сходзім альтэрнатыўна, сходзім уверх просто, прямо самы-самы верх, таму што мне падаецца, я вось гэты шлях, бачыце, тут здольнасць азначаная, я таксама магу там праверыць. Там, дзе вока разбітае было, памятаеце? Давайте дабяромся да вока і паспрабуем пралезці там. Таму што мне ўсё яшчэ не хапае. Можа быць, хрыбет ачуняў? Давайте у хребта до яго доберемся. Так, вось до хребта. А вось і Аті. Сутаргі становятся горш. Што мне рабіць, Хлея? Я згублена. Хребет, может, ты откажешь? Хребет очунял. О, хребет внутри просто сгнил нахрен. И он пустые. Перлина внутри просто развалилась. Божухна, божухна. Так, треба шиї порозмовляти знову. Ты, може, нечто скажеш? Ти.
Побач, Міо, я уже ведала, што ты знойдзеш толькі пустую шкарлупу там. Я лічыла, што лепей цябе проста не клапаціць гэтым, як мінімум зараз. Табе і так патрэбна шмат чаго зрабіць. Не патрэбна дадаваць яшчэ клопаты аб зніклым голасе наверх яшчэ, ну, яшчэ да гэтага. Але ты знойдзеш яго бягучага трымальніка, ну, той, хто яго ўтрымлівае у свой час, я ўпэўнена. Сувязь, якая была паміж мною, паміж намі, паміж хрыбтом і мной, я не магу яе так проста адпусціць. Так, голасу мне, атрымліваецца, няма. Угу. Уже на месцы усталяваны быў 523 гады назад. Пакуль што хребет самы малады, скажем так. 500 гадоў назад быў усталяваны хребет, але ён разваліўся. Чаму? Добра, давайте наверх. Пойдзем, там ёсць разбуранае вока, і мы пройдзем вышэй праз вока. Вось яна прыкладна тут. Так, это не адчыняецца просто так. Блин, цікава. Там тыпу нельга просто так прайсці. Пачакайце, а чаму ўнізе гэты разваліны? Просто глядзіце, бачыце гэтыя перлінкі? Яны зялёненькія, і гэты перлінкі мы бачылі ў сховішчы. Дзіўна. Дзіўна. Чат, я думаю, зараз зробім перапынак. Я паснедаю хуценька, і мы пойдзем далей. Зараз я ў залю з вокам прыйду. Спіна заўсёды праблемнае месца жыццёва. Ну, трошкі ёсць. Мы, дарэчы, свечкі пазбіралі, можам яшчэ паставіць некалькі. Што? Прыйдзі. Ты мне патрэбны. Наверсе. Сустрэнь мяне. Час скончваецца. Я магу яшчэ одну свечку паставіць. Можа быць, варта іх сабраць, каб зразумець штосьці. Так, і яшчэ. О, я магу аглядаць. О, пачакайце-ка. Гэта можа быць бягучая заля вока? Альбо там, дзе яно стаяла? Дайце-ка момант. Быццам бы альбо мы гэта ўспамін, альбо мы выдалена падключыліся кудысьці. І гэта насамрэч іншы юніт. Гэта зроблена сусвет старэе. Развальваецца. А, у мяне няма здольнасцяў, дарэчы. А ніякіх. Такое адчуванне, што гэта рэальны ўспамін альбо штосьці. Так же, як і я. Усе ми. Куди я йду? Де я?
Давайте вниз зазирнем. Тут паўсюль здольнасці патрэбны. А можа быць такое, што гэта рэальна проста іншы юніт, і я з іншага боку зараз хаджу. Такое адчуванне проста ёсць. Пасыпаўся хребет. Наконт прамаха хадзячага нашага сасуда я не ўпэўнены. Оп. Almost there. Амаль ужо. Але і ўсё. Так. Мне не атрымліваецца. Так, я прынёс яшчэ свечачку. Мне патрэбна яшчэ... Я магу 3-4 прынесці. Мне не хапае крыху. Добренька, чат. Давайте-ка я вас тут пакіну на перапынак, сам сайду, адпраўлю рэкламны блок, каб ад нас ачапілася... Твіч адчапіўся сваімі прыроламі на гадзінку. А я хутка буду.
Я вярнуўся. Добра. План такі. Мы пойдзем наверх. Паглядзім, як далёка мы зможам наверх зайсці. Нам не хапае свечак, каб яшчэ даследаваць до канца. Так, а як бы мне так... Ось тут можна адпачыць. Нешта не атрымліваецца. Вось так. Толькі маючы ўжо поўны вось гэты набор здольнасцяў, можна сюды ўвогуле паспрабаваць залезці нават. Мне вельмі цікава, навошта гэта ўсё канструкцыя. То бок, калі гэта ўсё было пабудавана для нейкай пэўнай мэты, і вось тое, што там кнігі, там я бы вярнуўся нават да гэтых кніг і зноў жа бы іх пераглядзеў. Ліфт? А куды ты зараз ходзіш? О, ён поўнасцю. Чат. Мы, карацей, у абсерваторыю нейкую зараз забяромся. Там гэта ўваход у абсерваторыю напісана было. Так. Карацей, з кнігамі. У кнігах было такое, што... Так, тут колба нейкая ўвогуле. З кнігамі было так. У кнізе было намаляваны вось гэты юніты, якія мёртвыя, так? Ну, вось якія тут раскіданыя, якія мы бачым у горадзе. І ўнутры іх былі перліны. Перліна выглядае як біахрень. То бок гэта не... Яны ўсе не зусім роботы. Вось. Але з іншага боку, у іншым месцы, ну, там на паліцы, калі паглядзець на паліцу таго, што там адбываецца. Так, зараз. Оп. Так, ладно, не атрымалася. Калі глядзець на паліцы, там стаялі толькі юніты, якія былі нашымі ворагамі. То бок, там было месца, дзе збіралі ворагаў нам, у першую чаргу. Ну як ворагаў. Я не жадаю іх называць падарожнікамі зараз, таму што, мне падаецца, гэта неправільна. Я не ўпэўнены да канца. Хаця іншага тлумачэння ў мяне няма. Іншыя роботы спасылаюцца на іх выключна, нічога пра іх не кажуць увогуле. Ну вось пра гэтых вось істот, якія тут ёсць. Так. Цікава, як мне туды ўверх залезці так. Упс. Зразумеў, мне патрэбна ўпасць і падлавіць, каб вярнуцца назад. Там будзе хітра. Там паведамленне... Ой! Там паведамленне заблакавала чамусьці. Я не ведаю, Паладзін, чаму яно прытрымала твоё паведамленне. Зараз я яго дазволю. Няхай... Яно заблакавала, прытрымала на словах «ганс-ты». І яму не спадабалася гэта. Не ведаю чаму. То не кнігі вялізныя, то мы маленькія. Ну так, мы, па сутнасці,
мікраштука у вялікім сусвеце. Але бачыце, што шмат чаго зроблена спецыяльна. Так, атрымалася забрацца сюды, але ў нас і здароўе засталося, ну, хрень. Ёсць. Добраліся. Так, пытанне, канешне. Дык вось, мы, магчыма, злачынец, але ўсё ж таки мы забіваем як бы тое, што раней было падарожнікамі. Але не факт, што гэта яны ёсць. Ну, да канца упэўненасці у мяне няма, але гэта на 90% так. Блін, ай-яй. О, блин. А чаму не ресетнулася мой рывок? Вельмі дзіўна зараз. Так далёка. Так ладно, там няма ніякага захавання. Але мы забраліся нормально. Там просто захавання 0. Просто няма. Мне придется увесь шлях назад забираться. Мне просто цікаво, ці могу я тут нешта придумать. Ну ладно, может так не варто. І, да рэчы, Хайлін. Мне кажа, што вось гэты пакой зверху над пакоем Мэл, дзе размясцілася, што гэта будуар Хайлін, так? Але Хайлін, бачыце, ложак памер. Доктар Хайлін была памерам з роботаў, то бок яна не гігант нейкі. То бок, ну, адмятаем тэорыю таго, што яна нейкая здаравенная штосьці. Яна рабіла даследаванне. Бачыце, яна робіць маленькіх мікрароботаў такіх. Бачыце, вось там на фоне. Яна па выглядзе, яна паўтарае сваю штуку. Блін, а што калі доктар Хайлін гэта насамрэч вось тыпу чалавек гіганцкая істота? Ну, то бок людзі, там, ну, кнігі вельмі падобны на чалавека, так? І мы бачылі статую чалавека. Так што я думаю, што людзі тут усё ж такі ёсць, так? І сыходзячы з гэтага, што калі доктар Хайлін, гэта насамрэч маленькі юніт, які кіраваўся звонку здаравенным чалавекам, але навошта гэты мікрасусвет? Хребе дакладна чалавеча. Ну, то бок, ён там металёвы, як бы. Просто, як мінімум, ёсць тут істоты, якія падобны на чалавека. Мы гэта дакладна ведаем. Не, дарэчы, не так дрэнна, як я думаў. Тут просто ліфт ёсць. Блин, крыху. Потом выявіцца, што галоўны герой забойца, а ты какой-то забіў мірныя жыхары, як у кнізе легенда. Яно па сутнасці так і ёсць. Падарожнікі гэта па ідэе, просто у мяне зараз ёсць як бы две паралельныя гісторыі, якія я не ўпэўнены, якая з іх праўда. Вось, падарожнікі пад пытаннем зараз увогуле. Дарэчы, мне падаецца, можна было наверх забрацца. Альбо не. Тут же нічога не зробіш. Ну, рэальна, навошта гэтае месца тады?
Просто па сутнасці падарожнікі гэта якраз такі тыя, хто павінны былі, яны і падарожнічаюць на гэтым у гэтым сасудзе. Зараз я не буду ўжо ўвогуле перакладаць гэта як карабель, таму што гэта мне падаецца спецыяльна такая блытаніна. Я не разумею, чаму я туды не даскокваю. Я яшчэ пакуль не зрабіў гэтую частку паркура нармальна. Ага, мне абавязкова патрэбна даляцець да дальняга боку. Зараз паглядзім, што я магу. Не атрымалася. Пасудзіна. Ну, можа быць сэнс у тым, каб... Можа, ўсё гэта вялікі эксперымент? І сэнс, зямля абітаваная, гэта нейкая абстрактная штука, гэта не аб'ектыўнае нешта там, па тыпу, сярод зор, нейкая хрень. Можа быць, гэта нешта, што яны спрабавалі даследаваць і знайсці? Мат здароўя згубіў перад гэтым. А чаму... Ізноў тая ж самая... Узгадаў чаму. Мне на гэта самае... Я ў папярэдні раз так же сама помер. Я зараз зразумеў, чым моя памылка. У мяне патрэбна поўная энергія для таго, каб рывок зарабіць. Пасля эксперыменту нас чакае тортик. Блин, дакладна, я не ў тым таймлайне, блин. Магчыма, на пачатку то быў андроід чалавечых прапорцый, які перажыў сапраўдных людзей-стваральнікаў, і потым стварыў ён сабе мікрасусвет, каб не было нудна ў пустой бясконцасці. І той сусветку выжыве, а перша андроід рассыпаўся. Добра, але як ён, чаму ён унутры сябе стварае, карацей, блин. Мне падаецца, ты думаеш у цікавым напрамку, але да гэтага ў мяне ёсць усё яшчэ пытанне тады. Кніга андроіду не патрэбна. Ну ладно, напрыклад, нават калі патрэбна, для чагосьці, чамусьці ён там карыстаецца кнігамі, так? А не па-іншаму захоўвае інфармацыю. Ён стварыў нават сабе сусвет, таму што адзінока яму без стваральнікаў. Чаму ён па сутнасці тады галава ў банцы, ну тыпу гэта андроід. Хребет яму не патрэбны. Тое, куды мы спусціліся, гэта вось там вось уніз, так? І гэта сховішча, то бок усё ўнізе, гэта такое велізарнае кола, якое быццам бы рэальна нагадвае альбо вялікую залю нейкую, альбо штосьці такое. Вось. Што тады сховішча? Сховішча гэта якая частка андроіда? Калі мы маем хребет і ўсё астатняе ў андроіда вось тут у гэтым частцы, то што канкрэтна, блин? А што канкрэтна з'яўляецца? Чым з'яўляецца сховішча? Дупа? Ну, вось, дарэчы, лагічна. Толькі нагадваю, што лабараторыя і кнігі знаходзяцца ў дупе тады. Блин, не дацягнуўся. Тэарэтычна, там справа, мне падаецца, гэта альтэрнатыўны шлях увогуле. То бок я мог бы забрацца сюды, проста выкарыстоўваючы правы шлях намест таго, каб скакаць так складана. Давай наверх. Оп. Кудысьці мы выбраліся. Дарэчы,
Вока нам показывала месца нейкае у сваіх, ну, па тыпу, вось, калі мы да вока дабіраліся. Вока нам показывала нешта, і гэта нешта літаральна выглядае галоўнае меню. О, блин, дранік было бы файна, конечно. Драніком захацелася. Так. Давайте гэта месца яшчэ праверым. Не, тут ні халеры няма. Вось оно месца, якое паказваецца ў галоўным меню, і тое, што нам паказвала вока. Celestial Bay. Карацей, Celestial Bay. Ну, я сказаў, што мы у абсерваторыю ідзем, але Celestial Bay. Celestial — гэта ўвогуле зорныя, любыя касмічныя гэта самае, любыя касмічныя аб'екты, так, знаходзяцца. Але, ну, Celestial Body — гэта, па сутнасці, зорная, як бы, хрень любая, так? То бок, нябёсны... Я падумаў, што гэта абсерваторыя, але зараз думаем, гэта можа быць не прозоры. Celestial — гэта можа быць нябеснае, так? І Bay — гэта притула, ну, па тыпу, як гавань. Альбо месца, куды штосьці можа прышвартавацца, так? Што калі гэта рот? Я не ўпэўнены. Ну, вока тут непадалёку было. Што, калі мы нават горш? Ну, дарэчы, вось тое ж самае, што ва ўспаміне. Пры гэтым адрозніваецца ніяк. Тыпу, ўспамін у вока выглядае так же сама. А чаму ўспамін вока такі дакладны і сучасны? Чаму мы бачылі гэта з боку гледжання, тыпу, як андроіда? Ты думаеш, Гаргана, што мы глісты? Касмічныя глісты? Не халера, тут, конечно, ўсё раздзёбала. Так, пачакайце-ка, мне падаецца, там бачу нейкі праход. Оп. Закартачку нейкую знайшоў. Так, я жадаю зараз пераканацца, што мы не заскочылі неяк вельмі далёка, не? А, не, ўсё нормально. То бок, калі б мы ішлі і заўважылі проста гэтую хрень, мы б з іншага боку прыйшлі. У тую ж адтуліну. Зараз я наганю трошки чат. Цікаве у вас абмеркаванне, я бачу. Магчыма, на пачатку то быў андроід чалавечых прапорцый, які перажыў сапраўдных людзей стваральнікаў, потым стварыў ён сабе, так, гэта мы казалі. Адштурхоўваючыся ад памераў хребта, пабудовы, па якім мы швэндаемся, пабудаваныя створамі андроідам, мікраандроідам. Так, мне гэты сказ патрэбна трошки дапамагчы. Таму што я не разумею, пра што ты. На аснове будынку нармальных памераў, боязаль для 10 дзеў першана андроід і палічка з кнігамі. Так, трэба, каб ты патлумачыў, таму што не зразумеў. Я шмарваю з фантазіі распрацоўшчыкаў. Ну, кайфова. Кайфова, калі такое. Так, вось мы дабраліся наверх кудысьці, так? То бок, па сутнасці, вось яна наша структура. Асноўныя ўсе сістэмы, пры гэтым раскіданыя, вось тут знаходзіцца хребет, адразу ж над хребтом вока, вельмі далёка ўправа знаходзіцца подых, гэта нашыя лёгкія, скажем так, дарэчы, можна прыбраць. Злева у нас знаходзіцца, як гэты чел называўся, я забыўся ўжо. Акліматизатор наш. Блин, я забыўся, як яго клічуць.
Тут яшчэ невядома што, дарэчы, яшчэ нейкая заля. Тут я разумею зараз. Статуя важна. Чымсьці важна статуя. Не ведаю чым. Справа знізу. Што ты такое? Гэта вось месца доктара Хайлін. Правильно разумею? Не факт. Не факт. Што ты нахрен такое тады? Так, гэта там, дзе я заходзіў, вось там, дзе даследаванні нейкія, так? Толькі тут сімвалы ўсе незнаёмыя. Цікаво. Ну, пакуль я скажу, тэорыі ёсць, а вось прям пацверджання, зноў развалены дроід гэта. Чамусьці частка роботаў быццам бы памёрла. Калі я вось зараз выбраўся, яна частка з іх знішчана. Пасля таго, як я там унізе пакалупаўся. Што, дарэчы, я унізе бы не пакалупаўся, калі бы не падпісаўся на працу на доктара Хайлін. Што цікава. Так, мы ў нейкую цёмны кавалак нейкі ідзем. Так, не. Я сюды за ядром увогуле прыйшоў. Вось, наколькі я правильно зразумеў цябе, то мы, атрымліваецца, не ў корпусе перша андроіда, а ён стварыў сабе мікрасусвет падобны на сябе, так? Але вельмі дзіўны спосаб ратавацца ад адзіноцтва, не? Ну, шмат спойлераў, я таму пазбягаю прям гуляць. Калі для мяне хаця бы крыху цікава выглядае гульня, я баюся стрым глядзець. Я звычайна гляджу тое, што я ўжо гуляў. Альбо тое, што я ўпэўнены, што я дакладна не буду гуляць. Такое я звычайна гляджу. Вось, ну і зноў жа, недахоп часу яшчэ з гэтым вельмі дапамагае, таму што мне не патрэбна нічога для гэтага рабіць. Я просто пропускаю ўсе стрымы, якія толькі магу. Так. Мне падаецца, мы зараз нейкі скарот у гэтую самую знойдзем. У гринхаус, у цяпліцу. Таму што, бачыце, расліннасці ўсё больш і больш становіцца. Куды мы ідзем, я не ведаю. І мы ўжо даўным-даўно згубілі магчымасць, ну, бачыць, дзе мы рухаемся, таму што мы там даўно адчапіліся ад сістэмы. Так, там, я бачу, можна будзе забрацца. Мо гэта маленькі свет, нейкая мурашыная ферма? Можа быць, але быццам бы яны былі створаны з нейкай мэтай. Ну, як мінімум, яны думаюць, што яны былі створаны з пэўнай мэтай. Яны спрабуюць дабрацца да зямлі абітаваннай, што насамрэч не вельмі тлумачыць штосьці. А вось і скарот. Цікава мы прыйшлі. Ну, рэальна мы ў гэты самы у Белтауэр прыйшлі. Слухайце, а што калі? Па логіцы гульні я не павінен быў... вось чаму яно было схавана. Хаця не, я не да канца ўпэўнены. Просто памятаеце, мне было складана пропуск знайсці у Белтауэр. Вось, я скарыстаўся нават падказкай. Можа быць, таму што ты не абавязаны яго знайсці адразу. Ну, у сэнсе, што ты і так можаш зайсці ў яе, просто табе патрэбна здольнасць. А я там тупануў у пачатку і не атрымаў сабе, па сутнасці, патрэбную здольнасць, і за гэтага ускладніў сабе жыццё. Проста гэта вельмі вузкае месца гульні, дзе ты павінен пайсці ў правільнае месца, заўважыць правільную рэч і здабыць патрэбную сабе здольнасць, каб працягнуць гуляць увогуле. Ну так, мы вярнуліся сюды. Але нам зараз, па сутнасці, проста патрэбна назад ісці, таму што я альтэрнатывы тут не бачу. Мне так падабаецца гэтая павучынная здольнасць. Она просто
Месцамі там, дзе быў складаны паркур, альбо нейкія сегменты, дзе ты павінен нешта рабіць, яна такая просто, не, зараз мы просто будзем ісці. Невядомы аб'ект. Сонечныя ветразі. Падвышае хуткасць палёта, калі выкарыстоўваем ветразі, але таксама выкарыстоўваю больш энергіі. Можа быць, гэта патрэбна для таго, каб пэўны паркур зрабіць. Ну, тыпу, немагчыма без гэтага мадыфікатара ў некаторыя месцы залезці. Такое магчыма. Так, на Эль-Эбі адправіцца 1000, дзякуй вялікі. Так, але я такі прышпіл. Магчыма, мы самі створаныя з цела андроіда, бо мы высокатэхналагічныя. То бок ён не проста стварыў мікранарод, а рассыпаўся на яго. Цікава. Вось гэта цікавая штука. Тады, можа быць, гэта яго спосаб гібернацыі. Проста гібернацыя, каб вы разумелі, так? Я нагадваю, што калі былі падарожнікі, яшчэ ў парадку, калі яны былі разумныя. Вось, дарэчы, блін, там яшчэ одно цікавае разважанне, але зараз вернемся. Там проста ёсць інфармацыя дадатковая. Што я? Пра што я так казаў? Дык вось, пакуль не зніклі падарожнікі, яны замянялі вось гэтыя ўсе органы, ну, карабля, па сутнасці. Ну, сасуда, таму што зараз сасуд больш актуальны, як пераклад. Вось гэтага, усе запчасткі сасуда яны замянялі кожныя 100 год, прыкладна. Ну, то бок, плюс-мінус там. 20 гадоў туды, 20 гадоў сюды, і ўсё нармальна. Але нешта здарылася, калі сышлі падарожнікі, то па сутнасці сваёй больш падарожнікі неабходныя былі для таго, каб зрабіць замену. Яны маглі зрабіць штосьці, што астатнія не маглі. То бок гэта была іх задача. І далей, разважаючы ў такім жа сэнсе, так? Што цікава, дарэчы, яны яшчэ і лічылі сябе жывымі. То бок, вось гэтыя ўсе падарожнікі, мы ведаем зараз, што яны роботы, але яны лічылі сябе жывымі. Вось калі падарожнікі зніклі, вось, рытуал не можна было ўжо паўтарыць. з-за рытуала гэтага замены гэтых штук. І раз яго замяніць нельга было, дайце падумаць, прайшло прыкладна 500-600 год. Мы не ведаем, як доўга гэты працэс цягнецца, то бок мы дакладна па таймлайну мы не ведаем, калі падзеі адбыліся. Дарэчы, калі кніга, я не ведаю, з чаго тыя кнігі зробленыя, але яны ўтрымаліся тады на працягу, ну, па логіцы вось гэтай тэорыі андроіда. О, чат, нізкая гравітацыя. Так, мы ўсё ж таки дабяремся да нейкай... Так, мне складана. Мне патрэбна карыстацца. Оп. Ай-яй, ай-яй. Чапляемся, таму што чапляцца самае надзейнае тут. Тут рэальна разнесеная проста частка. СВ Gravity 800 пиши. Блин, ну, не-не-не, мне и так весело. Так. Зачапились. Там кавалачак шкла ляціць. Мы можем паспробовать за яго зачапіцца, але я зараз улево злетаю. Ну, можно без кавалачка шкла абысціся, по сутнасці. І тут быццам бы была труба. Дарэчы, гэтая труба ідзе наскрозь вельмі глыбока. А не, гэта не тая труба. Ладно. Там зоры. Там зоркі, чат. Мы ўсё ж таки на караблі. Ну, конечно, калі гэта не нейкая там галаграма, альбо яшчэ нейкая лухта.
О, не, о, не, о, не, о, не, назад, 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 назад. А то я так вельмі далёка могу ляцець. Так, тут шкло разбітае, нам патрэбна выбрацца з іншага боку. Блин, не вельмі ўдала. З іншага боку, можа, зараз прыйдзем. На Hollywood Animal отправляется 2500, дзякуй вялікі. Так. Ну, з гэтага боку тады і за шкло там зачапіцца своечасова. Альбо просто праскочыць. Так. Так, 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 так. Чтобы гэта вось гэты каменьчыкі, вось тое, што разнясло. Чтобы гэта не было. Я з зямлі таксама зоры бачу. Ну, гравітацыі у цябе ж нармальная гравітацыя, правильно? Потому што як толькі мы выйшлі за пэўную частку, гравітацыя у нас просто мінус. Так, зараз тут зачапіцца. Так, я за гэтага шкла ўжо трошки... О, бібліятэкар, бачце? На фоне адзін з бібліятэкараў. А ў чым задача бібліятэкараў тады? Што яны робяць? Таму што яны каля кожнага голаса, каля кожнай пярліны знаходзіліся. Яны павінны былі за імі прыглядаць. Мат пытанняў. Так. Гэта больш абсерваторыю пакуль нагадвае. Не адчыняецца. Зараз праверу. Гравітацыю правяраеш? Цішэй там. Асцярожна. Экстрэмальных эксперыментаў не праводзь. Ну, реально, мы тут... Просто гравітацыя нізкая, але не адсутнічае. Оу. Зараз бачыце, я зараз, ну, тыпу, правёў камеру, а гэта бачна, як мы рухаемся, гэта ўсё ж такі несапраўдныя зоры. Дарэчы, вось оно вока. Усё, што ад яго засталося. Але зоры быццам бы не натуральныя. Ну, гэта, канешне, можа быць праблема гульні, што Skybox такі, але такое адчуванне, што гэта... Альбо не, альбо сапраўднае. Мне просто цікава, што гэта можа быць гульнявы Skybox, альбо... Недахоп гульні, альбо гэта ўсё... падаецца. Эксперыментую з гравітацыяй, гатуючы бязбожную колькасць дранікаў. Гэта, тыпу, наколькі вага ад гравітацыі падвысіцца? У верхні паляцеў. Добра, дамовіліся. Ну тут, у прынцыпе, мы ў верхні лятаем таксама. Зноў жа, гравітацыя зніжаная, але не адсутнічае. Гэта могуць быць наступствы гэтага самага. Альбо наступствы таго, што ўнізе ёсць штучная гравітацыя, альбо проста гульня, ну, тыпу, абмежаванне гульні. Хаця я ўжо ў распрацоўшчыкаў веру, што, думаю, такі моманты яны прадумалі. Уласнае гравітацыйнае поле ствараеш. Ну, уяві сабе цэлую планету дранікаў, і, карацей, ты яе гравітацыйнае поле. Да і з усёй бакоў галактыкі будуць ляцець. Звыш гравітацыя. Просто.
Але па сутнасці мы сюды забраліся і проста на той, каб паглядзець зоркі. Мы хоць і пабачылі гэтае месца, але нічога больш мы не маем. Ці можам мы неяк прайсці далей? Што-небудзь яшчэ пабачыць? Ага, не, там мяне забівае, скажем так, вяртаем. Гуля не ждае, каб я даследаваў далей. О, не-не-не, там ж нешта ёсць. Дзённік, хутчэй за ўсё. Запіс з Перліны. Пазітыўны даклад. Ці мои адчуванні зноў мяне падманваюць. Я назіраў так доўга. Альбо назірала. Я зноў жа не ведаю, тут ангельская не удакладняе. Я не ведаю, што рэальна і што не. Зоркі і пашкоджаныя кропкі на маіх сэнсарах адчуваюцца вельмі падобна. Так складана сфокусавацца. Але ўсё ж такі, я думаю, што вось яно. Я нарэшце знайшло гэта. Мне трэба падзяліцца навінамі. Нашае падарожжа скончана. Зямлю абітаваную ўсё ж такі вока пабачыла? Вока пабачыла зямлю абітаваную. Што гэта значыць? Што гэта для нас значыць? Незразумела. Можа быць, у момант, калі пабачыла зямлю абітаваную, тады і запусціўся ўвесь працэс гэтага, ну, тыпу, перараблення, скажем так. Калі... Блин, бібліятэкара мінус, конечно. Пачаўся працэс таго, што падарожнікі пачалі закідваць гэта ўсё. Выходзіць, чорныя дзіркі гэта вялікія дранікі, якія скрыўляюць святло. Ну, так тэхнічна... Не, глядзі, калі бы гэта былі бы дранікі, то яны бы прыцягвалі не толькі святло. Разумееш, так? Яна б прыцягвала ўсё проста, абсалютна. Вось. А так, толькі святло. Не, я разумею пра што-то. Віншую супалцы, Тимоджа. Наўрад ці нейкае абмежаванне. Што так складана зрабіць эфект адсутнічай гравітацыі, калі атрымалася зрабіць зніжанай? Ну, глобальна гэта ж не праблема зрабіць яго. Патрэбна геймплей вакол гэтага пабудаваць. А гэта зусім іншая справа. Мне патрэбна дабрацца, каб мапу намаляваць. Можа быць, я штосьці і прапусціў, проста я гэтага не бачу. Блин, быў бы які скарот, каб вярнуцца хутка. З іншага боку, я заўсёды магу памерці. А, не, тут жа не такі складаны паркур, падаецца. Я ж магу даволі хутка вярнуцца, правильно? Так, гэта не тое. Мне вось сюды. Яны прыцягвалі бы смятанку. Я кажу, яны бы ўсё прыцягвалі. Па майму меркаванню. Дык чорныя дзіркі таксама ўсё прыцягваюць. Дык не, глядзі. Чорныя дзіркі прыцягваюць ўсё, што пралятае дастаткова блізка каля іх. Але калі б гэта былі бы гэтыя самыя дранічныя дзіркі, то ніводнай жывой істоты не засталося б ва ўсём сусвеце, таму што яны бы ўсе ляцелі бы на дранікі. Разумееш? Просто аўтаматычна. Адзінае, пачакайце-ка, мы нешта прапусцілі. Тут ёсць яшчэ месца, куды забрацца. Так, ідзем назад. Во, Арыган таксама про неблагую тэорыю кажа. Калі б яны былі... Гэта самае, калі б яны былі з дранікаў, то яны б прыцягнулі бы смятанку і ўжо не былі бы чорнымі. Вось і ўсё. Лагічна, лагічна. Так. Мы. Там вось гэта месца трэба знайсці, толькі якое я прапусціў, і ўсё. Бо тут астатнія глядзелі ўжо. А, блин.
Так, не, давайте просто снизу подскочим и зачепимся. Есть. Это недостатково высоко. Вось у гэтую трубу. И мне падаецца літаральна один поверху вверх. И мы ўжо на месцы. А, мы уже перабраліся нават. Во сюды. А тут гравітацыя, дарэчы, ёсць. Тут яшчэ і ўверх можна неяк кудысьці. Вітанкі, мне здаецца, ці ў гульні тыя ж распрацоўшчыкі, што і ў Орі. Я не думаю. Мне падаецца... Хаця... Давай праверу. Гэта хутка правяраецца. Так, Daus Dixemes. Гэта адзіная гульня. У іх адзіная гульня, якая яшчэ ёсць, гэта Shady Part of Me. Пра дзяўчынку, якая гуляецца са сваім ценем. Дарэчы, выглядае даволі цікава таксама. Shady Part of Me, можете, давайте я закину в чатку. Shady Part of Me. Вось вам у чатку. Добра, тады карычневыя бурыя карлікі гэта дранікі. Вось гэта верагодна. Так. Спадарства. Прафесора нагадваю, што мы адышлі ад тэмы сімпозіуму. Тут такая справа, што ў нас няма ніц такой інфармацыі, мне падаецца. А чаму мяне адзначае як рэйдера? Што за лухта? Каб вы разумелі, ну, гэта ў чаце вам не паказваецца. Але стрымерам, ну, таму, хто зараз актыўна стрыміць на праглядзе, паказваецца, хто прыляцеў з рэйдам, а хто, тыпу, ну, тут сядзеў да гэтага. Вось. Зараз мне паказвае, што я рэйдер. Я напісаў чат, і мне напісала, што я рэйдер. Вельмі падобна механікі. Я скажу, механікі шмат дзе падобныя. Ну, тыпу, мы кажам пра платформеры, і тут складана нешта выдумаць новае. Нават тут вось гэтая павучыная хрень, па-мойму, у Орі такога нават блізка няма. Вось, наколькі я памятаю, добрая Орі. Ты стрыміў, глядзеў адначасова стрым дзеда Максіма. Вось нехта казаў, што мы, тыпу, нейкім чынам адначасова запускаемся. Вось, карацей, вось так яно працуе, чат. Вось за гэта. Так, пачакайце-ка там уніз яшчэ нешта. Зноў выпала мінус гравітацыя. Што это такое? Планетарны даклад. Справаздача. Планетарная справаздача. Сёння мы дасягнулі першай планеты па-за межамі нашай сістэмы. Результаты чаканыя, але расчароўваючы тым не менш. Планета Tidally Locked. Я не ведаю, як вам гэта патлумачыць. Tidally Locked, гэта значыць, што яна, па сутнасці, заўсёды адным бокам разгорнутыя два аб'екты ў космасе, і я буду далей... Я не ведаю, які тэрмін у нас ёсць, ну, тыпу, як яно перакладаецца. Таму я буду просто Tidally Locked. Буду казаць. Планета Tidally Locked. Блин, гэта будет складана казаць. Карацей, планета... разгорнута адным бокам да сваёй зоркі, і такім чынам дажыць на ёй немагчыма. Адзін бок занадта гарячы, іншы занадта халодны. Але мы ўсё яшчэ... У нас атрымалася. Ніхто так далёка не забіраўся раней. Усё магчыма. Што вы рабілі? Бачыце, там на фоне яшчэ шмат гэтых справаздач. Нумар 2. Сенсоры засяклі другую планету. Але яна адмовіў... Так. Але яны адмовілі перад тым, як нам далі часу паглядзець. Яна значна больш, чым чакалася. Наша інфраструктура не зможа вытрымаць гэтай гравітацыі. Так. І ўжо такім чынам інфраструктура гэта...
Інфраструктура гэта вельмі мякка патлумачаная камп'ютарным патлумачаная фраза наша слабая арганічная плоть. Але мы ўсё роўна яе наведаем. Як гэта, краявід павінен быць прыгожы, і мы стаміліся ад пустога космасу. Гэта ўсё ж такі арганічныя былі істоты. Першыя падарожнікі былі што калі? Гэта ўсё яшчэ падарожжа скрозь космас. Але праблема ў тым, што яны сустрэліся з праблемай наступнага чыну, што яны не бачылі, як яны могуць пражыць у гэтым падарожжы так доўга, як планавалася, таму яны пераняслі сябе ў робатаў. Не. Тайд, гэта прыліўныя сілы, я ведаю. Тайдалі локт, гэта значыць, што планета, альбо два аб'екта, як бы залочаны адным бокам да сябе. Месяц наш, тайдалі локт з нашай планетай. Ён заўсёды адным бокам да нас. Ён залочаны. Ён не можа разгарнуцца. Мы ніколі не бачым адваротнага боку ў месяца. Калі вы не ведалі. Вось. А тут цікава. Вось, так што я просто не ведаю, які тэрмін выкарыстоўваецца, на беларускай, каб гэта патлумачыць, і на расійскай таксама не ведаю. Я ведаю толькі ангельскі тэрмін. А ці ёсць унутры карабля атмасфера? Пытанне. Ведаеце, што мне падаецца? Мікрасусвет, глядзіце, яны хутчэй за ўсё, маё меркаванне такое. Яны памясцілі сябе ўнутр робатаў, таму што вырашылі зрабіць мікрасусвет. Яны жадалі зменшыцца. Яшчэ дзённікі. Так, мне давайте ўправа сходзім до конца, потому что там можна пайсці. Можа быць, яны хацелі зменшыцца, каб улезці ў больш маленькую версію карабля і адправіць яе, таму што маленькі аб'ект прасцей разагнаць. Для гэтага была зроблена мініяцюрызацыя, і яны вырашылі, што маленькімі яны гэта перажывуць. Але сховішча засталіся. Таму што ў сховішчах хтосьці, можа быць, апошні чэл павінен быў перанесці сябе, і ён вырашыў, гэта частка, дзе, можа быць, адзін жывы чалавек быў, які назіраў, каб сістэма ўся працавала. Мы мікракібержмукі. Магчыма. Але гэта моя тэорыя пакуль. Планетарная справаздача. Не мог паверыць, што прайшло толькі 8 гадоў з апошняй планеты. У часу есть тэндэнцыя расцягвацца, калі нічога важнага не адбываецца. У любом выпадку, на трэцяй планете, трэцяя планета гэта штосьці. Яна гіганцкая, са сваімі гіганцкімі прыгожымі кольцамі. Шкада, што у атмасферы 90% штармоў і ніякага прыроднага бяспечнага месца на паверхні, каб пачаць будаўніцтва. Планетарная справаздача 4. Мы на арбіце 4-й планеты ад нашай арыгінальнай зоркі. І дакладна апошнюю, якую я калісьці пабачыў. Гэта поўнасцю акіян метану. Няма ніякай зямлі. Выглядае так, быццам бы проста месца бруду пад яго тоўстай атмасферай. Я ніколі не бачыў больш жудаснай планеты. Мне так не хапае майго дому. Мы можам паспрабаваць яшчэ тут уверх палезці. Чаму мы не чапляемся нармальна? Не, там занадта высока. Добра, гэта тупік. Зверху нешта. Вось тэлескопы розныя накіраваныя. Планетарная справаздача номер 5. 5-я планета дасягнута. Тэхнічна гэта месяц. Атмасфера стабільная. Вады хапае. Тэмпература ідэальная. Маглі бы
спыніцца тут, але вырашылі, што не станем. Гэты месяц знаходзіцца на гэты самай Doomed. Карацей, на жудаснай траекторыі, давайте так. Разаб'ецца ў абасноўную планету ў некалькі тысяч год. Занадта хутка, каб гэта было патрэбна для нашых намаганняў. Ну, карацей, таго не варта было. Прыліўны захоп. Я не ўпэўнены, што гэта сапраўдны тэрмін. Ну, тыпу, я просто не ўпэўнены. Звонку, падаецца, няма, а наявнасць накіраванай у адзін бок гравітацыі наводзіць на думку, што мы на паверхні нейкай безатмасфернай планеты. Я думаеш, што мы просто на безатмасфернай планете? Можа быць, наш карабель, вось як толькі мы праходзім праз пэўныя шлюзы, мы атрымліваем поўную гравітацыю. То бок гэта не павольна нарошчваецца яна. У мяне ёсць адчуванне, што гэта насамрэч гэты самы. Просто карабель стварае штучную гравітацыю, нават на паверхні сваёй гэтая гравітацыя ўсё яшчэ адчуваецца. Дасягнулі 6-й планеты. Гіганцкая зорная ўспышка. Гігантская зорная ўспышка знесла яе атмасферу 3 гады назад. Поўнасцю зараз мёртвая. Жыць на яе немагчыма. Рушым наперад. Зараз. Што мне патрэбна будзе... Вось так. Там наперадзе нейкая гіганцкая структура, пачакайце. Сходзім назад. Або карабель ляціць з такім жа паскарэннем, накіраваным у адваротны бок. Ну, ён ляціць, мы як бы можам быць наверсе карабля, то бок, ну, ты маеш рацыю. Па сутнасці, мы можам быць наверсе карабля, і мы зараз перад ён як бы зверху, і таму мы маем проста вось гэту нізкую гравітацыю, але нешта павольненька тады. Тыпу, карабель павінен несціся з гіганцкай хуткасцю. Не, з іншага боку. Калі мы... Не, паглядзі, гэта павінна быць... Ну, паскарэнне. Паскарэнне можа быць такое нізкае. Маеш рацыю, гэта можа быць проста паскарэнне такое. Беларуская вікі. Синхроннае вярчэнне, прыліўны захоп. Сітуацыя, калі перыяд абарачэння спадарожніка вакол сваёй васі супадае з перыядам яго абарачэння вакол цэнтральнага цела. Ну так, вось оно. Дасягнулі 7-й планеты. Геалагічна вельмі актыўная. Занадта небяспечная, каб прызямляцца. Рызыка быць знішчанымі ў вулканічным гэтым самым выбухе альбо ў сейсмічных падзеях больш за 75%. Зноў правал. Гэта падарожжа бессэнсоўнае. Яны пакрыху гублялі надзею. Так, я паспрабую зараз на гэтую хрень забрацца наверх. Але не, зноў не тое. Я не думаю, што там змагу забрацца, але жадаю паспрабаваць. Блин, зараз абсурдную штуку зраблю. Я сумняваюся, што я далёка залечу з гэтым. Ну так, бессэнсоўна. Ну добра, калі як яшчэ раз прыліўны захоп. Добра. Думаю, што кожны раз на новых справаздачах мы будзем знаходзіць новыя штукі, таму гэты тэрмін я паспяхова і забуду, таму што мы яго не скарыстаем больш. Планетарная справаздача номер 8. Моё першае адкрыццё. Ну, тэхнічна не маё адкрыццё і нават не першае, але ўсё яшчэ. Давайте дададзім трохі радасці ў гэтыя запісы. Асабіста пасля таго, як мой прэдэсэсар і забыўся. Ну, карацей, той, хто працаваў, гэта новы чэл. Карацей, зараз запісы гэты робіць.
Пасля таго, як ён ляснуўся. Ну, караці, драматычна ляснуўся. Просто яшчэ неяк моцна змяняецца гравітацыя, як толькі праходзім шлюз. Ну, гэта супертэхналогія. Я думаю, што тут асабіста не трэба за гэта чапляцца, таму што я не думаю, што яны прям дакладна ўсё тут. У любом выпадку, 8 гэта так, вельмі атручная. Ёсць сляды хімічных рэагентаў, якія будуць узаемадзейнічаць зусім вельмі дрэнна. Так. Хімічных агентаў, якія будуць вельмі дрэнна пашкодзіць унутранасцям бібліятэкі. Так што зноў перапракладваю курс, я думаю, наперад да 9. Што калі яны зміняцюрылі сябе значна раней? Што калі яны зрабілі гэта не падчас падарожжа, а гэта было якраз такі часткай падарожжа? Так, там можна ўніз схадзіць, а можна ўправа сюды. Давайте ўніз сходзім. Просто я нават не уяўляю, дзе я ўжо зараз. Воу, штосьці вельмі глыбока ў карабель прабілася. Просто чаму такі тоннель, бачыце? Гэта вось скарот, так. Вось, правадача нумар 2, гэта просто каб хутчэй хадзіць. Добра, скаротик. Не, гэта ўсё яшчэ паверхня. А чаму яна такая каменная паверхня ў карабля? Можа быць, яны спецыяльна сябе зменшылі перад падарожжам, каб рэальна мець больш магчымасці хутчэй разганяць гэты карабель? Таму што, па сутнасці, калі мініатюрызіраваць... Але чаму яны кажуць? Пачакайце-ка. Яны ж маглі запланаваць сабе, адрадзіць сябе, чалавецтва, то бок. Ну, не чалавецтва, можа быць. Яны біялагічныя, так, спачатку былі. То калі яны мініатюрызіравалі сябе, стварылі мікракарабель, і разагналі яго вельмі хутка і ляцелі на такім мікракараблі, таму што па сутнасці тады не ведаю, прасцей за ім праглядаць, можа быць. І потым так і падарожнічалі, разлічвалі, што яны будуць адбудоўвацца на новым месцы і пабудуюць сабе новыя целы нанова. Што калі яны паляцелі даследаваць не космас, а мікракосмас. Пачалося. 9 справаздача. 9 гэта скарб, ну, драгацэнны камень. І гэта я маю на ўвазе, што, вядома, ён прыгожыя, усе зялёныя адценні і ўсё, але паверхня vitrified. Што такое vitrified? Так. Vitrified. Шклопадобная. Стала шклянай даўным-даўно. Атмасфера ў парадку, але нішто не вырасце на гэтай паверхні. Я ўпэўнены, 10 будзе лепей. На Erknights Endfield адпраўляецца 1500. Ну-ка. Што гэта такое? Мо карабель рабілі з астэроіда? Таксама неблагая тэорыя. Тыпу схаваць, каб вытрымаць больш удараў. Arknights Endfield. Гэта нейкая гача? Ці я не маю рацыі? Таму што... выглядае, ну... Няблага, але гэта ролікі. На ролікі можа быць ўсё што заўгодна. Нейкае дзіўнае адчуванне ў мяне ад ролікаў. Так, я зараз у стыме пагляджу. Што гэта? Arknights. Няма такога ў стыме? Добра, ладно. Мо лепш Genshin. Лепшая версія Genshin Impact. Окей, ладно, як скажаце. Так. Ну што далей?
Чат, я толькі зараз заўважыў час. Я буду скончваць прямо зараз. Там, там можна яшчэ палазіць. Вельмі цікава, але ў той жа момант мне патрэбна ісці, таму што праца як бы сама сябе не зробіць, правильно? Пайду-ка я, вельмі цікава гэтай справаздачы чытаць. Дачытаем іх у наступны раз. Я спадзяюся, гульня захавае, але я не ўпэўнены, дарэчы. Я спадзяюся, захавае. Вось, заўтра будзем працягваць, але можа быць заўтрашні стрым альбо адменіцца, альбо просто будзе скарочаны. Я яшчэ не ўпэўнены. Мне патрэбна будзе з'ездзіць з дакументамі, але мне яшчэ не пацвердзілі, што дакументы гатовыя, таму паглядзім. Вось. А мы, нагадваю, у чацвер дакладна адмяняем стрым, таму што мне патрэбна будзе зноў жа з дакументамі разбірацца, і пакуль я гэта раблю, я думаю, што план такі. У пятніцу мы будзем гуляць у Radio Light, пятнічны стрым за пераможцай топ-1 просто перанесецца на наступны тыдзень, і па сутнасці мы зробім на гэтым тыдні толькі як бы у пятніцу Radio Light, круцім рулетку і паўтараем, як звычайна, наступны тыдзень. Вось, а я гляджу, хто у нас ёсць. А ёсць у нас нікога. Таму на гэтым я вас буду пакідаць. Мы пабачымся з вамі заўтра, спадзяюся. І жадаю вам добрага дня. Хто працуе, тым добра папрацаваць, такім як я. А хто адпачывае, добра вам адпачнуць. Да пабачэння.